Вітаю усіх. Зараз ми будемо починати. Чому мені питається гук зліз? Мені питається знову гук зліз. Зараз. Короче, так, ось, вернули гук. Цудоўна. Падаецца ўсё на месцы. Вітаю ўсіх, вітанкі. Мы зараз будзем пачынаць, чаму я зараз мы не ў галоўным меню ніякага гука няма, таму што гульня пачынаецца з кат-сцэны, і там ёсць кнопачка скіпнуць, я не ведаю. Я толькі налады, ну, у пачатку гульні яна пытае налады, і якраз таки гэты налады я выставіў, але вось кат-сцэнку на пачатку я не ведаю, тыпу, што там у ёй, там будзем глядзець разам, але пакуль будзе яна на паўзе, таму што яе можна паставіць на паўзу. Трохі зараз арганізацыйна, як звычайна ў пачатку стрыма, я кажу мелкія рэчы. Вось перад тым як мы пачалі, я не ведаю нічого, я мала ведаю пра Last Train Home. Я ведаю, што гэта трохі заснавана на рэальных падзеях, але ну рэальнасць нерэальнасць я ацэньваць не магу. Гісторыя ідзе пра групу ваенных, легіянераў, якія ваявалі падчас першай сусветнай вайны. І яны, я не памятаю, ну, тыпу, я вось, мне дэталі, я вам вельмі так блытанна буду расказваць. Вось, яны падчас першай сусветнай вайны ваявалі, і яны, я так разумею, з Чэхіі, нешта такое. І вось яны, карацей, у іх было, яны спрабуюць вярнуцца дадому, але абралі яны варыянт не самы звычайны для вяртання дадому. Калі іх закрыла на расійскай тэрыторыі падчас, ну, першай сусветнай, каб вярнуцца дадому, яны замест таго, каб паехаць на захад у бок фронта, яны паехалі далей на ўсход. І збіраліся, по-моему, яны збіраліся нешта праехаць скрозь па сутнасці ўсю краіну і паплыць назад, то бок яны па сутнасці кругасветку вырашылі зрабіць. Нешта такое. Я зараз, чат, далей, мае веды гэтых падзей вельмі такія хісткія, таму будзем глядзець, я буду проста глядзець, што робіць гульня, і ну, будзем засноўвацца на тым, што адбываецца ў гульні, таму што, ну, я не ведаю. Я гэтую гісторыю нешта чуў даўно, але дэталяў, як бы для мяне яны мала знаёмыя. Вось, добранька, пагналі тады, давайте будзем пачынаць. Сёння ў нас стрым, як звычайна, 3,5 гадзінкі, але я, можа, крыху раней скончу. Можа быць, крыху раней, таму што патрэбна яшчэ сваімі справамі заняцца і перад працай паспець. Так што крыху, там, можа, хвілінак 15-20 менш будзе стрым, таму што я просто трошки не буду паспяваць. Вітаю, Рэхана, вітаначкі. У нас, так, сёння у нас цягнічок, у нас шмат цягнічка будзе. Я яшчэ дадаў, заявілася каманда маі, водце, як пажадаеце, яно ўсё ўлічвае, будзе паказваць вашыя гульні, якія у вас ёсць, і колькі вы закінулі на яе пунктаў. Можна адразу пабачыць увесь спіс вашых гульні. Спіс не абмежаваны, можа быць, мне трэба будзе яго неяк яго абмежаваць, але вось, ну, я не думаю, я ў асноўным назіраю, што людзі закідваюць не больш, чым на 4-5 гулень, таму мне падаецца спіс адэкватны будзе. Вось. Добренька. І гэта толькі бягучыя зараз пункты, якія вось зараз на спісе ёсць. Каманда ёсць, яшчэ, што там невялічкія абнаўленні, вось, ёсць у гэтых самых, у ботах. Там вы ледзь заўважыце, па-мойму, там увогуле не заўважная штука. Таму я як бы пакінуў гэта як ёсць. Пабачым. Могуць быць багі, таму што перапісываўся бот учора даволі моцна. Могуць быць багі нейкія пэўныя, і я думаю, можа перанесці на дурняў? Можам. Можа зараз і перанесем, толькі давай, можа быць, хаця бы да галоўнага меню дабяромся. Там каты на фоне так мяўкаюць, таму што кормяць іх зараз. Прям мяўкаюць. Вось, я, можа быць, зраблю гэта пасля кат-сцэны, паглядзім, давайте хаця бы кат-сцэну паглядзім, уводную гульню, і потым я займуся пераносам, таму што я думаю, сёння будуць людзі, якія будуць для сябе адкрываць новыя у камандах. Каманды, я кажу, я даволі шмат чаго дадаў у бота, але гэта пакуль усё не бачана, і эфект будзе трошки пазней. Вось, паглядзім. Могуць быць праблемы з тым, што працавала раней, могуць быць праблемы, будзем назіраць. Вось, добренька. А нагадваю, што яшчэ сёння у нас рулетачка будзе праз 2 гадзінкі. Пачынаем гульню.
Občanská válka skončila. Jediné, co chceme, je vrátit se domů. Do nové republiky, která se zrodila v srdci Evropy. Jenže trčíme tady, protože sílící občanská válka blokuje přímou cestu na západ. Jediná cesta ven vede na východ přes území, o které bojuje Rudá a Bílá armáda. Musíme přejet Sibiř v obrněném vlaku a pak bezpečně doplout domů lodí. Je to naše jediná šance, jak tuto dlouhou cestu přežít. Možná to bude náš poslední vlak domů. Тут буде мікс моў, там реально прям мікс, я поставіў імерсіўны варыянт. Ну вось галоўнае меню. Прадгісторыю, у прынцыпе, у катсцэне паказалі тое, што я збіраўся вам распавесці. Гэта па сутнасці яны заблакаваны рэвалюцыяй на захадзе, і хоць, ну, тыпу, рэвалюцыя па ўсёй краіне ў Расіі адбываецца, але яны абралі больш бяспечны варыянт там, дзе было, ну, як бы бяспечней, скажем так, яны парушылі на ўсход, каб потым на караблі дабрацца дадому. То бок гэта іх асноўная ідэя, таму што зараз яны ад дома адрэзаныя і фронтам, які разваліваецца, сыпецца, і гэтым самым, і яшчэ і рэвалюцыяй падымаючыся. Вось, і таму гэта ваенная групоўка легіянераў, яна і адпраўляецца. Дык вось, што я распавесці хацеў, давай адразу арыганам пункты твои перанесем. А можна крэскам гук не выключаць у гульні? Давайте-ка мы налада яшчэ трошкі зробім. Графіка, давайте borderless full screen, каб яна нармальна пакідала ўсё. Так, аўдыо ў бэкграўндзе, каб вам не калі табаюся, каб у вас нічога не знікала і ўсё бачна было. Ёсць. Хутенька зараз зраблю, перанесу пункты. Так, у мяне ёсць план на гэта самае. Так, Little Kitty, Big City. Little Kitty. Ёсць. Пам-пам-пам-пам, вось ад арыгана ёсць. Пам-пам. Іх перанесці куды? На Banquet for Fools, так? Давай так зробім. Я планую, у нас зараз вось гэты спіс, які будзе выкідываць алгарытм, які будзе выкідываць па крыху гульні. Так, я вось на Banquet for Fools адправіў сячу гэтую. Дату я не буду змяняць, бо Banquet for Fools ніколі не перамагала, таму ўсё нармальна, дата няхай тая ж самая застаецца. Ёсць. Пункты перанесены, зараз я вам спіс адноўлю. Так. Я ўсё ж трохі банкет памацала. Яна такая цікавая і візуальная, і па механікам. Я прям абсалютна не кранаў яе, і я не ведаю нават, калі знайсці момант. То бок, можа быць на стрымах толькі. Гэта можа быць бліжэйшае, што можа быць. Ну і вось скараціўся спісачак. Цудоўна. Глядзіце, у нас ёсць механізм, які выкідвае старыя гульні, якія за які не галасавалі больш за паўгады. Яны не замацаваныя, то бок туды ў гэты спіс кожны дзень можа трапіць новая гульня туды, у той спіс, то бок ён дынамічны. Гэта ўсё, што шлейф, скажем так, з гульні, якія паўгады ніхто не кранаў. І я бы хацеў яго падчысціць, таму што зараз паднакапілася, але я не жадаю гэта рабіць проста так. Вось, і я думаю, што давайте зробім наступнае, я буду гэта яшчэ абвяшчаць. Калі у нас бліжэйшыя некалькі тыдняў чакаецца цэлы набор стрымоў па рулетцы, я прапаную, што кожны раз, калі мы будзем круціць рулетку, тады, калі будзе яшчэ гэты тыдзень, тады будзем яшчэ і выклікаць, адна гульня будзе ісці пад нож таксама. Такім чынам у нас за тыдзень-два вельмі хутка скараціцца вельмі моцна спіс галасавання. Вось, ён як бы стане больш кампактным, у нас прычэшацца тыя варыянты, якія ў нас адсталі. Блін, я павітаўся, не павітаўся, вітаю ВРВ Геймінг, мне падаецца, я павітаўся. Я пра гоблінцаў не ведаю, там зусім трошкі засталося, але мы так даўно не краналі. Не праблема, ну тыпу, калі там трошкі засталося, мы можам і дабіць за адзін стрым. Вось, там крыху заставалася.
Што я ж... Дык вось, карацей, блин, нешта гульня голосная, не? Зараз я пагляджу на мікшеры. Не, падаецца, для вас яна плюс-мінус нармальная, то бок мяне не перабівае. Не павінна перабіваць, але мне яна голосная, я сабе цішэй зраблю. Вось, ну калі што, кажыце, нармальна, так? Я просто заўважыў вельмі вялікая розніца пры тым, як у мяне адбудаваны гук, тое, што добра гучыць у навушніках, пряма чмурэнна гучыць у навушніках, яны гэтыя самыя. Тое, што добра гучыць у навушніках, вельмі можа дрэнна гучаць на мабільным, альбо на, напрыклад, на планшеце, альбо, ну, нават на тэлевізары. Тэлевізар яшчэ плюс-мінус, у залежнасці ад калонак тэлевізара. Вось. Гэта прям лютая штука, таму што тое, што добра якраз таки на тэлефоне і на калонках, ну, на самом планшеце, тое такое сабе пласкавата у навушніках. І з гэтым я нічога зрабіць не магу. Гэта залежыць проста ад большасці тых, хто слухае і як слухаюць. Таму, калі ласка, абавязкова пішыце, як вам канкрэтна ў гэты час, і калі патрэбна нешта падправіць, будзем падпраўляць, я лепей зраблю, каб большасці было зручна, каб было комфортна. Вось, добранька. Пачынаем нашае падарожжа. О, божухна. Складанасць. Камандэр. Гэта самая нізкая, так разумею. Роад-тріп. Для тых, хто ждаюць гісторыі, камандзір гэта так, як запланавана. Калі так, як запланавана, то няхай будзе камандзір і будзе складанасць. Так. І гэта складанасці ёсць, так? Калі я змяню гэту штуку, то гэта будзе кастомная. Так, гэта складанасць камандзір, гэта так, як гульня была запланавана, так і пакідаем. Опцыя аўтапаўзы. Салдат помер. Аўтапаўза. Мараль падае до нуля, таксама паўза. Дезертаваў за нізкай маралі, таксама аўтапаўз. Давайте пакуль на смерці, гэта важна. Так. Так. Гэта не важна, я думаю. Апгрейды скончаныя. Салдат падняў роль цягніка. Добра. Узроўні калі атрымліваем. Я не ведаю, гэта важна, не важна. Я думаю, што потым можна. Падчас місіі салдат помер. Добра. Заўважаныя варожыя юніты. Гэта даволі важная штука, не ведаю. Я заўсёды люблю, калі як толькі мы заўважылі ворага, я яго могу візуальна не заўважыць, але паўза добра падказвае. Так, добра, астатняе можам паглядзець потым. Можа быць, будзе працаваць так, што гэта будзе лухта нейкая. Ну, тыпу, я буду яшчэ наладжваць. Пра гульню зноў жа я ведаю вельмі мала, я не ведаю, як яна менеджыцца, як яна гуляецца, будем разбирацца зараз по красе. Během Velké války, které se později začalo říkat První světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým Давайте зараз буду, дякую, можна ставіць паўзы ў катсцэне. Вітаю, прабай, вітаначкі. Можна ставіць паўзы ў катсцэнах, я буду тлумачыць асноўны сэнс, калі штосьці прапусцілі. Гэта, па сутнасці, просто такая вытрымка гістарычная пра гэты самы. Гэты легіён, які чэхаславацкі легіён, па сутнасці, мы ім і будзем, які змагаўся на баку Расіі, каб гэты самы, каб з таго, што цар паабяцаў ім падтрымаць незалежную, ну, тыпу, краіну іх. Вось. Драмакод. Так, на фоне вы яго чуеце. У яго, ведаеце, гэта самае, неяк трошкі гадзінішкі быццам перавяліся ў яго, і ён падчас трымаў, у асноўным лухтой страдае. Ось. І там бегае сястрой, то бок, ну, вось такое, таму ён на фоне. Дык вось, вызвалі Чэхава да Аўстра-Венгрыі. Ну, па сутнасці, так. То бок, па сутнасці, яны хацелі, каб цар падтрымаў іх у іх краіну, вось, каб вызволіць сваю краіну. Таму яны змагаліся на баку Расіі. Але падчас другой сусветнай, першай сусветнай, атрымліваецца, пачала развалівацца сама Расія. Ось, Расійская імперія.
І за гэтага мы атрымліваем такую вось цікавую сітуацыю, што яны па сутнасці абяцанкі ім ніхто выканаць не можа ўжо, таму што ну неважна хто выйграе, хутчэй за ўсё за абяцанкамі ніхто ім нічога не зробіць. На захадзе ад іх знаходзіцца вайна, ну паўстане таксама рэвалюцыя і фронт там яшчэ які сыпецца. І для іх на першы погляд увогуле самае бяспечнае месца гэта адпраўляцца на ўсход падчас ну як бы гэтай самай бойкі белых белых і чырвоных. Вось і бальшавікоў меншавікоў там пачакайце там бальшавікі і як яно там патлумачце вулчар няўжо тваіх гулень няма ў спісе ну белыя і чырвоныя гэта я разумею ну я просто здзіўлены але па ідэі каманда павінна працаваць правільна я яе толькі дадаў таму я не магу тыпу могуць быць багі я дадаваў яе позна я прям позна ні халеры сабе пурбай 15 гулень у спісе. Вось, добранька. Гэта кароткая вытрымка, таму што зноў жа на ангельскай, яно на чэшскай, так разумею, яшчэ размаўляе голасам. Давайте далей. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k rudým či bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciózního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. То бок гульня сама адзначае вось тут вось адбівачка у нас кончваецца гістарычная то бок ён поўнасцю гэтую расказваў гістарычныя падзеі і што быў загад адданы чэхаславацкаму легіёну часовы ўрад чэшскі ён направіў іх сказаў што тыпу едьце на ўсход таму што тут вы на захад не праб'ецеся так каб захаваць людзей і па сутнасці яны ждалі каб яны прабраліся да Владивостоку і вось гэта мы па сутнасці вось гэты цягнічок які будзе ехаць на ўсход вось за гэтую каманду мы і гуляем. Так. У вас што параіце інвеставаць? Я не ведаю, зараз вельмі складанае пытанне. Калі што каманда пішацца і мае, і маі, і маё, гэта ўсё ім на ангельскай і май, і майн, карацей, гэта ўсё каманда будзе працаваць. Адзінае, што не дадаў, учора не паспеў гэта самае, калі вы галасуеце, каб вам пісала, колькі вы нагаласавалі. Я бы хацеў, каб гэта шэптам дадавалася, але мне шэпт не працуе ў бота пакуль. Шэпт прыйдзецца наладжваць яшчэ. Hlavu hore, kapitán. Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja. Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym mlinárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. Добра. Наш загад, што невялічкай групоўкай адправіцца пагандляваць з млынаром. Вось, а рэшта каманды будзе абараніць цягнік. Нам патрэбна прыпасы, і мы адпраўляемся далей на ўсход. Хто у нас у камандзе? Максіміліан Драб, Антонін Кі... Я не могу это прочитать. Маленечка... Кура. Так, Кура? Я просто реально маленечки до літери. Так, Я зноў жа... Бедрик Копецкі. Я буду так читать, як читаю. Я не умею у чешскую, таму як будзе. Магдалена Замецка. Добра. Ano. Идем. Už jdu. Rozumím. Так, у нас атрымліваецца нават класы ёсць нейкія, так? Я так бачу. Так, Rifleman, Scout, Machine Gunner і Медик. Добра. Dobře, jdu tam. Можна карыстацца. Добра. Вельмі нагадвае, дзесьці, як яна, каманда скарацей называецца.
To nie je dobré. Rychle! Se o to. Mlyny sú Pohandľovali, blin. zničené. Живих, ну і мертвих навіть нікого не бачно. Kto by sa mohol zraniť? Але місце спалено. Náhľajte sa a pozbierajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Так, збираємо, що можемо. Vaše rozkazy, pane? Podívám se. Poslouchám. Vojna sa skončila, blíži sa zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom. Statok nie je ďaleko. Так, відправимося до Млинара, тому що невідомо хто підпалив, і протягуємо розвідку навокал. Нам усе ще потрібна їжа. Áno, pane. Этого не хопить. Rozumím. О, я ще їжу бачу. Áno. Povídejte. Єсть? Áno. Ну, я так розумію, збор припасів це буде важна частка і гуні, тому що нам потрібно не кормитися і не працюватися надалі. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam niekto nažive, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť. Postarám se o to. Чомусь ці карті все Niekto tam підпалили. leží. Přišli jste zabít i mě? Nie, pani. Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Chceli sme nakúpiť zásoby vo vašom mlyne, ale keď sme prišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševici dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. Я на ній поділилися припасами з червоними і, короче, я на їх забілю. Jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vôbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmietnete spolupracovať s Červenou armádou. Červení, ktorí zapálili túto farmu, sa nesmú dozvedieť, že sme tu. Ale nesmieme riskovať vlak. Nájdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Вітаю, мір Позірський, вітаночки. Так, добратися до кнопки, до місця огляду. Так. О, там ще їжа є. А, ні, це тканина. Бо у нас цілий набор ресурсів різних буде. Я думав, що у нас, типу, може дефолтно який один ресурс, є їжа і, або припаси, які ми збираємо, але ні. Rozkazu. Ми прям усё, по сутності, гэта цікаво, тому що, отрымлівається, ми, якби, Samozřejmě. по сутності можемо навіть позбігати. Я не веду, як далі буде розгортуватися гуня, але таке відчування, що ми навіть сам факт бойки, це не зовсім обов'язкова штука. Pošlite niekoho s ďalekohľadom na tamten okraj. Prieskumníka. Так. Hneď, Скауту туди. kapitán. Скаута поставимо, каба глядіть територію напереді. Hej! To Ось вони červení йдуть. zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť. Bohov vojak. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku. Dosť rečí. Будемо розпробувати позбігати конфлікту з червоними, Ďalšie zásoby. тому що нам, по сутності, потрібно, ну, якби ми не зацікавлені у тим, каб удзельничаць ні на одному боку. Ano? І гэта яшчэ і пагражае увогуле дыпламатычнаму канфлікту, патэнцыйнаму дыпламатычнаму канфлікту паміж гэтымі самымі. Паміж новоствораnej рэпублікі і Расіі, Расійскай імперіі. Naši vojaci už dlho nevideli žiadnu akciu. Čo keby sme si urobili strelecké cvičenie so strašiakmi? Давайте потренируемся. Ты? Только набои шкода. To nie sú strašiaky. To sú vypchaté čarodejnice. Pozor na babu Jagu. Stealth? Matku všech čarodějnic. Цікаво, до речі, я не пам'ятаю, що стелс магчима. Viac strieľania. Тихий режим. Postarám sa o to. Ну то бок і можна, тільки візуально яны просто ходять повольні, яны не спробують там ховатися за чим-небудь. Але так, ну яны мають таке. Так, добренько. Покидаємо, вертаємося до нашого
А, ось ще потренуватися нам кажуть. Давайте потренуємося. Ano, pane, provedu. Оп. Vyrážam. Набої просто, я ж не безконце. Ну, наскільки я розумію, там була така штука, типу... Tu máš, Baba Yaga. Idem Dobra. na pozíciu. Все, ну, гэта, спадзяюся, мне набою за гэта не паздымаюць. Вяртаемся. Вяртаемся назад до цягніка і адправляемся адсюль. Чэхія яшчэ не адноўлена, ну, яны кажуць пра новаўтвароную. Ну, типу, толькі-толькі... Dejte sem celú čatu, než dáte rozkaz na odchod. Типу, я думаю, што гэта б хутчэй не пра адноўленую, іх няма там структуры, няма там тэрыторыі, вось гэта ўсё, але па сутнасці не хочацца ствараць канфлікта палітычнага на вось зараз, так? Нават патэнцыйнага на потым, якіх потым будуць прыпомняць ім. Там апрасоўваемся далей. Так, досведы за выкананне заданняў, сабраныя ресурсы. Что у нас? Тое, што мы скарысталі амуніцыю. Вось яна улічваецца. Так, у нас тканіна і ежа падсабралі. Добренька. Наступная місія, так? Гэта, типу, усё гэта праглядзець патрэбна. Пачатак падарожжа. Вы і вашы іншыя сядайце на цягнік з пустымі рукамі. Абмеркаванне адбываецца абмеркаванне апошніх падзей. Некаторыя разлаваныя, некаторыя просто, ну, некаторыя просто адчуваюць як анізі, ну, неспакойна. Вы згубіліся ў сваіх думках наконт досведу таго, каб быць камандзірам. Майор Газдзік, гэта лідар увогуле гэтага цягніка, хапае вас за плячо і выдёргвае вас з гэтага стану. Вы далі рады, капітан, але вам патрэбна спыніцца, як это, брэгін. Добра. І пачаць выконваць ролю, на якую вы спадзяваліся. Сёння вы навучыліся асновам камандавання. Рэчы ніколі не ідуць так, як вы жадаеце. Антонін Кура, мы не павінны проста дазволіць чырвоным сысці. Яны павінны заплаціць за свае дзеянні, за бойства людзей, крадзеж і знішчэнне ежы. Так. Наша часовае кіраўніцтва, гэта вось, ну, типу, за межамі, дзесьці там знаходзіцца, далёка, на захадзе. Сказала, мы павінны пазбягаць канфліктаў. Мы не можам хадзіць, як это, перасоўвацца навокал і выдаваць гэтыя самыя sentences, прыгаворы, як мы палічым правільным. Нам трэба следаваць загадам. Так. Сітуацыя была цікава. Тут нават ролевая сістэма трошкі ёсць. А сітуацыя была паўплывана, таму што Максіміліян Драмп мае рысу інтэлект. Толькі паглядзі на тое, што яны робяць са сваімі ж людзьмі. Уяві толькі сабе, што яны зробяць з намі, калі мы сапраўды сустрэлемся з імі, улічваючы розніцу ў ваеннай сіле ўнутры іх краіны, пакуль рыхтуецца, калі ідзе грамадзянская вайна. Варыянты. Мы павінны заставацца нейтральным, мы салдаты, і нам патрэбна следаваць загадам. Другі варыянт. Падумаць аб наступствах, калі мы так, пачакайце-ка. Think about the consequences if we caught them red-handed as they kill civilians. Падумаць аб наступствах, што ж я не магу вымаўляць словы. Аб наступствах, калі мы зловім іх, ну, падчас забойства грамадзян. Так. На месцы злачынству. Ну так, злачыну. У меня хутчэй праблема была... Я спамалі на гарачым. Я разумею, у меня праблема была з вымаўленнем словом наступ. Вось з ім. Вось з гэтым. Я думаю, што нам патрэбна заставацца нейтральнымі. Не наша вайна, мы павінны рухчы далей і выбірацца адсюль. Як мага хутчэй. У любым выпадку... Я думаю, што яны разбягуцца, калі мы іх сустрэнем. Так.
яны бы вельмі хацелі, каб гэта былі мы. Я ўпэўнены, што яны распавядаюць усім, што як чэхаславацкія легіянеры застрэлілі млынара і яго сям'ю, спалілі млын і пакінулі і знішчылі ежу. Ці павінны мы тады працягваць рушыць на Маскву, як планавалася, альбо мы чакаем праблем? Ну, гэта так, майор мне патрэбна, якія персонажы кажуць казаць. Майор Газдік, мы направімся ў Маскву, каб падабраць майго будучага дарадцу, капітана Лангера. Ён зараз працуе над дамовамі нашага бяспечнага праходу ў Владивосток. Будем спадзявацца, што дамовы пройдуць добра, Йозеф Леві кажа. Сапраўды. Гаворачы аб прадуктыўнасці. З-за таго, што у нас не атрымалася аднавіць нашыя запасы, нам патрэбна спыніцца на наступнай станцыі. Вольна. Канец місіі. Новы квест. Якая штука у нас. Ага, і вось оно шлях да Москвы. Добра. Наступны прыпынак Сухінічі. Сухінічі? О, час ідзе. Так. Цыц. Цягнічок тыпу едзе. Так. Нават калі я нічого, ён ужо едзе, так? Правильно? Так, ён едзе. Цягнічок. Чух-чух. Дзесьці ўзровень пагрозы ёсць такая штука, а то просто можна нават абіраць хуткасць цягніка, што цікава. То бок, калі мы будзем ехаць хутчэй, мы будзем зніжаць пагрозу, то бок, я так разумею, як мага далей з месца нейкіх падзей будзем з'язджаць, але ў той жа момант неэфектыўна выкарыстоўваць паліва. Дзе мае рэсурсы? У нас ёсць розныя цягнікі, артылерія, сховішча, вось пяхота і шпіталь. Цікава. Паліва 409, ежа 55. Мы з'ядаем у 28 у дзень рацыонаў. Нам, па сутнасці, на 2 дні толькі ежы. Так, паліва у нас ні халеры, 369 у дзень. У нас на 1 дзень паліва. Грошы ёсць. Так, это ўсё ёсць. Добра, што яшчэ ёсць? Блин, тут нормальны так ресурсаў, тут нормальны менеджмент. Ні халеры сабе. Я не чакаў, я шчыра не чакаў, я думаю, гэта будзе вельмі простенькая такая гульня, але тут, блин, цэлая... У нас ёсць лекары назначаныя, кожны са сваімі трэйтамі. Гэта Darkest Dungeon на колах, чат. Я не чакаў, я прям не чакаў. Давайте невялічка арганізацыйны мелкі момант. Дадалася каманда маі, як жадаеце уводзіце, альбо mine на ангельскай. І, па-мойму, так, лацінку я таксама дадаў варыянт на лацінцы. Калі вы жадаеце, карыстайцеся, паказвае вашыя гульні зараз у спісе, якія ёсць, і колькі пунктаў вы на іх закінулі. Будзеце ведаць, больш арыентавацца ў тым, што адбываецца. Што яшчэ? Невялічкі момант. Я думаю, што калі мы скончым са стыксам, і калі мы зладзім серыю стрымоў па рулетцы, то бок будзем гуляць у той, што рулетцы. Кожны раз, калі мы на гэтым серыі стрымоў будзем рабіць гэта самае, абіраць новую гульню, мы будзем таксама выкідваць одну старую гульню. Такім чынам мы пачысцім спіс хутчэй ад гульні, за які не галасавалі больш за паўгады. Вось, таму што такіх у нас, я так разумею, паднабралося, прям паднабралося нармальна. І будзем якраз такі вось гэту пераразмеркаванне трошкі рабіць, таму што яно далёка не ўсё прыбірае, там можна пабачыць, нават тое, што ўнізе знаходзіцца, яно там вельмі абмежаваная, скажем так, колькасць таго, што там закінута, проста рэальна гульні паўгады ніхто нічога не закідваў. Падос 2 у сэнсе. Ну, то бок падос 2 у нас будзе пасля рулеткі. То бок спачатку у нас парадак такі, скончыць стыкса, 2, можа быць нават 3 тыдні па рулетцы. 3 я яшчэ сумняваюся, там я буду глядзець на свае грошы, што будзе выпадаць, добра? Таму што калі будзе занадта шмат грошай сыдзе на гэта, будзе вельмі шкада. Але калі нармальна, ну і нічога такого крытычнага, то мы можам і 3-й тыдзень зладзіць. Вось, і мы, па сутнасці, так, мы пагуляем па рулетцы, і пасля гэтага будзе серыя стрымоў па DOS, працягвайце галасаваць за DOS, таму што гэта падзеі на бліжэйшы месяц, я не ведаю, яшчэ тыдзень, можа 2 будзем дапраходзіць стыкса, тым больш, што я буду прерываць стыкса на гэтую самую,
Стыкса я буду прерываць перакладам Disco Elysium. Мне не хапае выправіць одну праблему Disco Elysium, і я не знайду часу на выходных. Як я на выходных планую адпачыць, і плюс яшчэ зрабіць некаторыя справы. Перакладам я займацца хутчэй за ўсё у выходныя не буду, але патрэбна, у нас для версіі не хапае вось той праблемы са шрыфтамі, якую мы вырашалі на гэтым тыдні, вось яе вырашыць. Таму можа у панядзелак мы якраз такі ёй займацца і будзем. Так што панядзелак у нас стрым не па стыксу, а па перакладу. А я казаў, што толькі першая траціна гульні. Першая траціна гульні гэта пра стыкса. Цягнічок наш робіць чух-чух да Сухінічы. Амаль прыехалі. Давайте разберемся, што тут адбываецца, і перапынак яшчэ зробім хуценька. Я вельмі хутка паснедаю. Так, спыняецца цягнік. Прыехалі. Цягнік спыняецца за некалькі десяткаў метраў перад станцыяй. Там перад намі стаіць яшчэ адзін цягнік, які блакуе дарогу. Тады, калі вы і іншыя выходзіце з цягніка, вас сустракае цішыня і некалькі стрэльб, накіраваных у вашым напрамку, накіраваных на вас, з бліжэйшай станцыі. Ага, да вас ідзе высокі афіцер чырвонай арміі у кампаніі двух афіцераў, двух салдатаў. Адам Морозаў. Так. Вітаю, легіянеры. Моё імя Адам Морозаў. Хто камандзір вашага юніта? Я буду юнітам правильно называць, атраду. Майор Газдзік выходзіць з цягніка і паціскае руку Морозава. Так, вы бачыце, што яго другая рука ляжыць на яго ножы. Дакладна, што ён адчувае пагрозу. І вы ведаеце, што ён рэдка памыляецца. Майор Газдзік. Майор Отакар, не ведаю, упершыню такое імя бачыў. Отакар Газдзік. Я ў камандаванні гэтага цягніка. Так. To what do I owe the pleasure, General? Приємно познайомитися, General. Морозов. На твары Морозова адлюстроўваецца адначасовае задавальненне amusement and satisfaction. Ну, карацей, давайте просто задавальненне. Дакладна не ўпэўнены, ці майор распазнаў яго ранг знакам на яго уніформе альбо праз яго рэпутацыю як героя Вялікай вайны. Так, проверяю, сачу, як у вас там з камандай. Каманду кажу, можете писать мае, маі, маё, майн, май, яно ўсё там, типу, як вам больш падабаецца. Добренько, я просто просочваю, як у вас там справы, як вы, потому что бачу, што актыўна карыстаецеся. Мне цікава просто, ці ўсё добра з камандай, і як гэта выглядае ўвогуле. Я хацеў бы гэта запихнуць у шэпт, каб вам просто шаптала у гэтым самым, але мне патрэбна зарэгістраваць там яшчэ дадатковыя штукі, каб бот мог такія штукі рабіць. Просто так я гэтага рабіць не магу. Калі зарэгіструю, тады перавяду, каб у чатцы не было месіва просто, таму што зараз прям забіта чатка рознымі гэтымі самымі паведамленнямі аўтаматычнымі не падабаецца. Так, просто супадзенне. Я наведваў сям'ю паблізу, але нам вельмі пашчасціла з вамі сустрэцца з вами, тому што у мяне ёсць для вас прапанова, якую зацікаўлены мы абодва. Чаго вы жадаеце, Морозаў? Раскажыце ка мне, калі ласка. Сапраўды, і гэта так, I'm all yours, я ўвесь ваш, ну, типу, я ўвесь, ну, просто мы не кажам I'm all yours, а ён у ангельскай адказвае, типу, так і павінна быць, мой сябра. Таму што гэта ў маёй сіле, каб упэўніцца, як гэта, гарантаваць вам бяспечны праезд скрозь Расію. Так. Гэта таго, чаго вы жадаеце, так? Тое, што вам толькі патрэбна зрабіць, гэта перадаць нам вашу зброю. Аддаць нашу зброю? Вам? Я так не думаю. Вы хутчэй за ўсё скарыстаеце яе, каб застрэліць нас, і потым спаліць цэлую станцыю. Вы не першыя легіянеры, якія праходзяць тут. Вашыя сябры перадалі сваю зброю без ніякіх праблемаў. Для нашых же солдат... для вашых же солдат.
Рабіце тое, што я вам кажу, альбо вы пашкадуеце. Майор Газдік. Я ўпэўнены, што... Так, I'm sure you intend to let us be on our merry way completely... Я ўпэўнены, што вы жадаеце, каб мы працягнулі наш шлях абсалютна без пашкоджанняў, з поўнымі жыватамі і шчаслівым сэрцам. Я сказаў свае словы, генерал. Можете пачынаць стральбу альбо сысці з нашай дарогі. Гэта ваш выбар. Так. Марозаў ціха глядзіць на Газдзіка. Некалькі легіянераў перамінаюцца неспакойна і дастаюць свае стрэльбы, якія дагэтуль былі на іх плячах, нягледзячы на відавочную пагрозу. Пасля гэтага Марозаў спакойна падымае яго рукі і усміхаецца. Так. Няма ніякага падазрення, што ён падманвае. Падаецца, што ён аслабіўся, амаль задаволены. Мне падабаецца ваш падыход, майор. Мы... Where we stand. Я думаю, што мы абодва разумеем наша пазіцыя. Да пабачэння. Так, з кіўком Марозаў разварочваецца і разам са сваімі салдатамі ён садзіцца на цягнік чырвоных і адпраўляецца. Усе трохі збянтэжаныя. Адпраўленне цягніка вызваляе станцыю. А там disaster. Катастрофа. Так. Добра. Мне можна стварыць. Так, Mission Deployment. Рэкамендаваны памер атраду 5, складанасць нізкая, патэнцыяльныя ўзнагароды, новыя салдаты, досвед, паліва, тканіна і ежа. Кошт місіі 8 энергіі нейкай. Так. Ладно, фармуем новы атрад. Мне патрэбна... Так. У іх расклад ёсць. Там, тыпу, чым яны займаюцца на цягніку. Ні халеры тут, канешне. Гренадзёр ёсць. А што ў нас? У іх? Іх ёсць? У мяне тут абмежавана, у мяне тут толькі 5 ёсць. Ну тады ўсіх гэтых 5 закидываем. Што мне думаць-то? Добра, атрад можа быць да 10 чалавек, і вы вось наколькі закінеце, настолькі закінеце. Так, лоудаут, я не могу нічога тут змяніць. Ну і ўсё, 5 чалавек. Вось он. Адпраўляем атрад. Я так разумею, яно і далей будзе ў рэжыме такой камандос. Niečo je zlé. Je tu príliš Штосьці не так. Тут занадта ціха. ale majte oči. Рушце наперад, але будьце уважлівы. Добра. Мы зараз это працягнем. Я на паузу спецыяльна паставіў, бо мне падаецца, час тут ідзе ўсё ж такі. Ставім на паузе. Зараз невялічкі перапынак. Я хутка паем. Прям хутенька, і мы працягнем далей правяраць гэтую станцыю. Нешта не ў парадку.
Вітаю. Так, вернуўся. Я вось думаю, зараз калі мае працуе, можа зрабіць аўтаматычны перанос дайсаў, нешта кшталт мув. Я не жадаю гэтага рабіць. Я зраблю, можа быць, сабе штуку зручную, але аўтаматычна я гэта рабіць не буду. А праблема аўтаматычнага пераносу ў тым, што лёгка снайперыць тады гульні. Ну, тыпу, ты просто бярэш і пераносіш. Вось. Гэта павінна быць нейкая штука, якая не дазваляе такога рабіць. І перанос пераўтвараецца ў гарміда, распіс просто полностью перасоўваецца абы як. Ну, тыпу, ён абсалютна флюідны становіцца, і без розніцы тады ідзе, на чым знаходзяцца пункты, мы не ведаем, што... Мы не ведаем, колькі пунктаў насамрэч на якой гульне. Вось. Каб не заўважалі, калі гэта актуальна, зрабіць абмежаванне 5 дайсаў за стрым. Ну вось, таму і з абмежаваннямі. Так, абмежаванне можа быць, з абмежаваннем можа быць такое зрабіць. Я бы просто не хацеў гэта пакідаць на вас, я бы хацеў гэта, ну, тыпу, камітмент, каб быў. Каб вы пакідалі там, просто калі гэта прям реально... Гэта рэдка адбываецца. Я бы хацеў, каб гэта рэдка адбывалася. Я не жадаю, каб гэта ўсё было... Просто уявіць сабе, ну, яно вельмі дрэнна будзе працаваць, чым больш будзе людзей, тым горш гэта будзе працаваць. Ось. Плюс узнікае праблема з матэматыкай, з тым, як яно працуе. Ну я разумею, абмежаванне, напрыклад, 5000 дайсаў, там ёсць складанасці. Типу, гэта тэхнічная, там такая гармідер будзе у мяне у запісах. Гэта жесть просто. Не, я яшчэ 10 разоў падумаю перад тым, як гэта зрабіць. 10 разоў падумаю. Ось. Пакуль пра гэта ні гаворкі не будзе нават. Ну, то бок, мы нават не блізка да гэтага. Гэта не тое, каб не наступны крок, а гэта 30 крокаў наперад максімум. То бок, гэта ў лепшым выпадку. Poslouchám. Hledám Так, kryt. я не ведаю, наколькі як бойка выглядае. Так, мне... Можна схавацца тут, не? Zaujímám pozici. Я просто не ведаю, з якога боку нас могуць напасці. Але станцыя падаецца ціха. Усё. Людзі забітыя, бачу. Ano? Грамадзянскія. Так, што мне? Абшукаць тэрыторыю, каб знайсці мясцовых. Добра. Červený nechali pár dědinčanů nažive. Так, трэба скарыстацца бачым параненага. Адправляем медыка. Пачакайце, у меня і так ёсць у медык. Ano? Дадатковы медык, Postarám кажаце, se o прыйшоў. to. Як? Медик? Як? Вось здольнасці. Палячыць. Budeš žít. Давайте оборону нейкую поставим на усілякі. Може быць яшчэ хтосьці застаўся. Vyrážám. На Гоблінс 2 отправляется 100. Дякую вялікі. Дякую вялікі, Вячеславович, вітанкі. Яна там не Гоблінс, яна Гоблінс. Трошки складані. Sme československí legionári na cestě do Vladivostoku. Môžete nám povedať, čo sa tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Prišli sme nakúpiť zásoby. Nie sa zapliesť do ruských záležitostí. Ale červení na nás zaútočili už skôr a očividne tu nechystajú nič dobré. Vlak proste nemôžeme riskovať. Takže musíme ísť zistiť, čo sa tu deje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho musieť opraviť, aby sme sa dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře. Přímo tamhle. Мне дакладна патрэбна зрабіць пошук нейкі, таму што гэта... Давай я зараз табе падкажу адразу, ну, пагляджу і падкажу. Але яна, па-моему, Goblins 3E, ну, типу, I. Зараз я хутенька скажу прям правильную назву. 2I. Добра. Čekám. Zaujímám Tak. pozici. Треба ремонтник, так. Vaše rozkazy, pane? Rozumím. Čekám. Ти у нас Альжбета, ти так само со зброю маєш. Добре, тоді ти будеш тут. Нам потрібен ремонтний набор. Ён десь у ту напрамку. Давайте всім отрядом. Rozkazy? Я можу? Rozkazy?
А як це працює? Як я можу обрати? Чи можу я створити усіх? Ну, типу, обрати усіх. А, ось я нову усі обрані. Опаньки, червоні. Так, яны там, по сутности, отправились дураки и целый вагон из артиллерийской... Не вагоны, а грузовики из артиллерийской зброї подрихтовали. Пам-пам-пам. Куди поспеть мені отправить? Пам. Скаут. Ти у нас... Блин, мені потрібно ось гэты. Спочатку ось ти сюди відправляєшся. Ти сюди. Ви двоє там можете нормально, так? Дать ради. Скаута я за забором, я над забором хочу все стріляти не одоліє, так? Тоді мені потрібен гренадер. Хоча б хоч якою прикричало. Полот гэта нормально не оборонить, а медика я просто ззаду покину. Ось я і тут. Кто здесь? Покажись. Сюда! Атаку, братцы! Так, ви можете атакувати? У вас автоматичний огонь? Так, можуть стріляти одразу. Rozkazy? Чудовно. На Гоблінс 2 відправилися нарешті, відправилося 100. Так, добре. Перестрілка. Може бути, варто було реально ще скористатися. Так, стріляють. Чудовно. Єсть. Ano? Дали ради. Давайте просовываемся наперед. Postarám se o to. Церква невеличкая. Может быть, придется там так само забитая. Ano. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. У нас нема магчымасці з імі воеваць занадта... Так, давайте отступим трохи. Už jdu. Яны занадта умацаваныя, у нас няма ні дальнабойнай зброі дастаткова, ні гранат, які мы можам выбіць з гэтай пазіцыі, таму мы будзем шукаць штосьці яшчэ. Так, можна падкрасціся? Так, можна ж падкрасціся. Я толькі не ўпэўнены, тыпу... Рифлман Байонет. Так, ось гэты чел, у яго ёсць атака штыком. Але я не разумею, тыпу, яно карысна... У сэнсе яно карысна для чалавека ў абароне. Вось ён робіць... ну то бок ён хутка ідзе ў рывок і ў бліжні бой уступае. Вось у гэтым сэнс. Блин, ну гэта рызыкоўна, каб зда. Ну ладно, давайте паспрабуем. Ён бачыць даволі далёка. Просто гэта лухта нейкая. Мне падаецца, гэта смерць просто. Можна захавацца неяк? F5. Гук быў нейкі, я не ўпомню, захаваліся, не захаваліся. Давайте рывок. Нават вось так зроблю. Я проверю. Астатніх просто падойдзем бліжэй. Dobře. Ён вельмі... я зразумеў сэнсу гэтага рывка, тому што ён вельмі хутка рывок гэта Jdu do робіць. útoku. Цудоўна. Myslím, že Ano? to byl poslední. Postarám se o to. Так, ремонтний набор повинен бути десь тут. Tady se to rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení co možná nejdéle. Треба бути незуважними як мога довго. Nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Добре, по красе пробираємося тоді. Připraven, pane. Připravenější už nebudu. Dle rozkazu. Nepřítel. Samozřejmě. Гэта па сутнасці так, я зразумеў. Гэта і ёсць типу незаўважны рэжым, яны просто ціха перасоўваюцца. І можна выносіць некаторыя цэлі. Так, вось яшчэ адзін далей бачна, ён на нас не глядзіць. Ну реально прям команда аддае такое. Vaše rozkazy. Альбо як яна, я не памятаю, як яна называлася. Odpočívaj v pokoji, Ёсць. soudruh. Zaujímám pozici. Так, а ёсць, а астатнія могуць выконваць ціхія забойствы. Так, яны могуць ціхія забойствы рабіць. Добра, все могуць гэта рабіць. Тады мы паставім двух на ахову. Сюды адправім медыка таксама, далей просто будем трымаць. Гренадзір і вось гэты чел. Rozumím. Вось вы ўдваіх, мы падкрадземся і вынесем ахову.
Астатнія будуць просто прыкрываць на усялякі, калі нешта пойдзе не так. Так. Што гэта інфармацыя? У тактычным рэжыме можна абіраць нейкі так... А, мы больш інфармацыі атрымліваем. Ну, ладно, окей. Ano? Так. Я могу раздать просто 2 загады. Яны заўважаць, не заўважаць. Вось калі аднаго я падправлю вось сюды. Ён можна на прамкі пайсці, на просто. Оп, цудоўна. Тады я вось так паставлю іх пазіцыі і раздаю 2 загады. Адзін гэтага выносіць, адзін гэтага выносіць. To je to bylo? Dobre. Цудоўна. Keď teraz máme tú hnusnú vec za sebou, pozrieme sa, aká zlá je situácia. Ремонтні. Našla jsem opravářskou sadu. О, тут поранений Máme, солдат. co potřebujeme Ani k počkejte. opravě mostu. Один поранений може бути тут. Добре, я ніяк не допоможу мені. Ремонтним набором можна відремонтувати мост. Файна. Myslíte? Ano. І хто у нас може? Ти у нас. Хто може ремонтувати? Любий? Любий отримується. Опаньки. Чудовно, мост є, Je tady але... nějaká vyhlídková věž. Зараз я наберковую. Měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Добре, вежу я прапаную захапіць, каб мы агляд тэрыторыі атрымалі. Справа ў тым, што тэрыторыя, глядзіце, тут цягнік наш знаходзіцца на станцыі, ну, блізка каля станцыі. І далей за станцыяй, вось тут мы праглядзелі тэрыторыю, тут абвал. І гэта вельмі дрэнна, мы бы такую пастку трапілі бы, калі просто паехалі. Так, вежу тую захапіць. Hned tam budu. Я так разумею, будзе варта скаута пасадзіць на гэтую вежу, калі атрымаецца. Не атрымаецца, не? Už jdu. Давайте яго. Ціхі рэжым трэба адключаць, таму што інакш не захопліваецца вежа. Вось, яна пайшла. Можна скаута туди посадіць? To sú určite tie Nie, nenechám. náklaďaky, ktoré prevážajú delostreleckou muníciu. Musíme ich zastaviť. Neexistuje nič, čo by nezastavil granát. Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu. Добре. Па сутнасці патрэбна падарваць іх грузавікі, у якіх яны боепрыпасы для артылерыі перавозяць. Можам падабрацца і кінуць. Это Sondu. нашае? Нашае, так. Ano. Ну тады я могу просто ўзяць ды кінуць, так? Гэта раптоўна нашыя салдаты просто дадаліся. Дадатковыя. Оп, Odistit! Zahodit! за сцену. Оп. Опс. Ten to bolo most chutkom. vyzerá ako dokonalé miesto na prepadnutie. Ďalej by sme mali pokračovať až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej strane. Nemá niekto ďalekohľad? Нам не бачна, што на іншым баку нам патрэбна хтосьці, хто можа разведаць тэрыторыю. Ну і вось, нас разведцы вучаць. Podívám se. Ні галера їх там. Так, іх прям да халеры. Іх прям да халеры. У ідэале было б падабрацца бліжэй і скарыстацца... Чакайце, я кагосьці забыў? Я тут забыў медыка. Дадатковага. Мне бы дадаць гэты самы... Ну, тыпу, падабрацца неякі, можа быць, гранату туды ім закінуць. Толькі праблема ў тым, што адзін з іх глядзіць прям сюды. Яны глядзяць прям на масток. Я не упэўнены, што яны па-польску балакаюць? Не, яны па-чэшску. Vědí, že jsme tady. Přijdou si pro nás. Připravíme ten kulomet a dáme jim co proto. Так, Ганнібал пры брамах. Паставіць машинган. Перад тым, як яшчэ ворагі нейкія размесцяцца. Машинган. Ты можаш размяшчаць машинган? А як ты гэта робіш?
Сфокусаваны агонь. Добра. Можам паставіць яго і паставіць раскласці кулямёт яго. Зону абстрэлу яму выставіць нават. Добра. Рэальна я каманда спрацую. Усё мне падаецца, яна можа не камандаса ніякая. Я просто можа прыдумваю. Давайте ўсю абарону ўвогуле выставім. Нам патрэбны... Адзін скаут аглядае, грэнадзёр тут паблізу быў. Я жадаю дадаць яшчэ нашага грэнадзёра сюды. І нам патрэбны наш скаут. У ідэале вось сюды, за бочкай паставім. Кулямётчык уже наперадзе. Медыка схаваем трошкі далей, сэнсу яе няма. Так, вось скаут туды ідзе. Zaujímám pozici. Яму далёка абыходзіць, так? Яму далёка прямо абыходзіць. Ты грэнадзёры яшчэ. Давай сюды. Хутчэй. Можете хутчэй перасоўвацца? Блин, яны ж у ціхім рэжыме. Так, вы усе здымаеце ціхі рэжым, бо вы як доўга будзеце тупаць. І ты стань, калі ласка, вось тут. Нам патрэбна як мага больш людзей, якія тут будуць страляць. Počúvam. Kryjem sa. Ano? Так, ён тут пралезці не можа. Тады снайпера... Блин, як бы так снайпера размесціць? Скаута гэтага. Jdu do krytu. Давайте вось так, няхай будзе тут. Так, кулямётчык ёсць. Кулямётчык ёсць, сканцэнтраваны агонь на ўсіх, хто падыходзіць па масту. Праз 20 секунд яны пачнуць рух сюды. Тусу! Браньте са! Jdu do krytu. Так, хтосьці яшчэ не размешчаны? Už jdu. Давайте вось так. Размясцілі, як размясцілі. Я, можа, кагосьці не паспеў? Хтосьці не тут увогуле? Медык яшчэ ідзе. Няхай набліжаецца. Так, яны набліжаюцца, можа быць, варта падарваць увогуле гранату кінуць. Але гранат, зноў жа, абмежаваная колькасць. Усе рэсурсы, яны важныя. Я не магу выкарыстоўваць чагосьці значна больш, чым іншага. Hádžem granát. Бессенсоўна, я просто кинул гранату просто так. Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostrelecký útok a postaráme sa, aby tí hajzli zaplatili za svoje zločiny. Добра. Артиллерийный удар. Ну докладно, у нас же на тем самым на технику есть артиллерия. Сореваны. Мы можем выкликать артиллерию туда. Добро, выкликаем. Так, вот сюда. Вау, одна вот с катсценкой. Ой, я мышка у бок улетела. Aha, ako to búcha. Prišli No, sme pogledajte. si za zásoby na cestu. Vezmeme ich a vypadneme odtiaľto. Tie zásoby sa mi veľmi brať nechce. Červení ich určite ukradli tým dedinčanom. Vesničané jsou mrtví. A jestli se nepohneme, budeme mrtví i my. Так, треба собрать припасы, якія гэта самае засталіся. Látky môžeme použiť na uniformy a deky. Pôjdeme do srdca Sibíry a Zima se blíží. pokračujte. Připravena. A teď je to moje. Тканина спотребится, нам потребуется вопратка, потому что мы у Сибирь отправляемся, это далеко. Uhlie. Уголь. Skvelé. Palivo Вуглю je у нас не хапає, у нас najcennější прям surovina критично na не хапає světě. вуглю. Nie je naša najcennejšia surovina jedlo? Ovšem, v dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. Добра. Co se děje? Можа я пропусціў чагось. Так, гэтага трэба здымаць кожны раз, ён не можа просто так сам перасоўвацца. Калі ён кулямёт расклаў, ён будзе так заставацца. Будзем карыстацца гэтай пазіцыяй кулямётчыка, таму што ён тады прям вельмі моцна. Вы бачылі, як ён просто у адзінку амаль раскідаў усіх. Jsem na cestě. Но больш припасаў не бачна, рушым далей. Цікава, як цягнік праедзе. Všechno, co najdu. Таму што там, па сутнасці, заблакавана дарога. Яму патрэбіцца час, каб прыбраць. Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No, keď mi v guľomete dôjde munícia, je to len bremeno. Jednoducho by som privolal delostrelecký útok.
Усё падаецца. Припасы мы подсобрали. Розумím. Цудоўна. Дадатковую миссию мы собрали яшчэ дадатковых юнитаў. Миссия выканана. Што гэта? Назначыць медалькі. Я так разумею, гэта типу паляпшэнне. Давайте кулямётчык вельмі добра працуе, мне падабаецца. Скаут карысны, але мне падаецца, пакуль агневой моцы не хапае. Хотя скаут, блин, я не ведаю нават, может быть скаута лепей падняць узровень. Я не ведаю, што ўзроўні даюць, ну, прям глобально. Давайте, может быть, я могу 3 назначить. Вось, давайте вось так. Асноўны нашим стралкам, якія асноўны агонь вядуць, гэта якраз таки кулямётчык, вось звычайны салдат, кулямётчык, звычайны і скаут. Вось, у іх новыя ўзроўні. Задачи выкананыя, припасы сабраныя, мы выкарысталі, ну, нормально, насамрэч, мы так припасаў пакарысталі. Але калі паглядзець, мы ў плюсе. Адзінае, што набоі для кулямёта у нас малавата. Ну, тыпу, мы сабралі менш, чым мы выкарысталі. Вяртаўшыся на цягнік, салдаты абмяркоўваюць сутыкненне з Марозавым на станцыі. Так же самае, як і жорсткасць чырвоных, якую яны скарысталі на неўзброеных вяскоўцах. Большасць, але не ўсе, адчуваюць, што удар па чырвоным быў правільным. Майор Газдзік задумаўся, ну, ходзіць у роздумах. О, яшчэ у нас і ёсць і Вячеславіч, які раскідваецца па вялікай колькасці гулень. І халеры, зноў жа 15. Неблага. Зноў жа хочу паставіць гэта ўсё ў Whisper, потому што яно прям чат закідвае, занадта загружае чат, не вельмі круто. Я думаю, што чырвоныя чакалі нас, падрыхтавалі пастку, магчыма. Але што я не разумею, гэта навошта? І чаму нау? Чаму зараз? Няўжо капітан Лангер не праводзіць зараз дамовы ў Маскве? Ён праводзіць, але мы не ведаем рэзультатаў гэтых дамоў. Усе вяртайцеся на свае пасты. Мне патрэбна пісаць некалькі лістоў, і цягнік павінен не давязе нас да Масквы самастойна. Вольна. Добра. У нас дадалося новых легіянераў, вось там 3 новых. Зразумеў, то бок я папаўняю, я бяру тыпу ноунеймаў нейкіх на Вайзарас, так. Ну, чаму нау? І карацей, па сутнасці вы знаходзіце салдатаў дзесьці, і яны гатовыя да вас далучыцца, дапамагчы вам. І яны спачатку з'яўляюцца проста ні аб чым, ну, тыпу, проста, як бы, чэлы з нейкімі ролямі разданымі. Але яны потым даюцца вам на цягнік, але яны перажываюць місію. Тады у мяне каманда вырасла на 3 чалавекі. Ну, тыпу, я магу 3 ваераў адпраўляць. Так, новыя рангі. А што з гэтым рабіць? Я магу абіраць ім у іх, ну, я кажу, тут прям ёсць ролевая трошки сістэма на кожнага. Так, ён быў падняты, гэта хто у нас па ролі? Кулямётчык, так? Фітнес. Максимальны запас здароўя, пашкоджанне ў бліжнім бойцы, часу на прыцэльванне. Так, і падвышае, ну, гэта не бачу карысці для... Толькі трапнасць расце, вось гэта, конечно, неблага. Так, хуткасць перазарадкі, не тое. Інтэлект лячэння падвышае, працу лекараў, інжынераў. І што там яшчэ? Ну, такое. Харызма. Блин, цікава. Давайте фітнес. Ну, типу, яму гэта... Ён аддачу менш будзе атрымліваць. Ну і больш здаровый, таму што на кулямётчыка будуць накидывацца. Я не ждаю, как мне кулямётчыка вынеслі. Давайте. І... Аўтаматам атрымлівае фітнес таксама 1, так? Што, пачакайце-ка, бедрик капецкія. Райфлмен. О?
Я не разумею зараз. Я яму типу падняў узровень, а ён там не... Што? Што адбылося? Вось яны. Усё зразумеў. Цікава, цікава. У персонажаў можа быць некалькі розных роляў. Так, ён таксама атрымаў падвышэнне. Яны могуць выконваць некалькі роляў, толькі трэба разабрацца, як гэта працуе. Давайте пакуль здароўе, вось гэты фітнес будзем усім разганяць. Яго вырасла у скаута яшчэ, таксама вырас ўзровень. Добра. Усім фітнес, не задумваючыся, пакуль раскідаю, это запас здароўя расце. Але мяне вось гэта цікавіць. Я магу абіраць ролі ім. Ага, у іх ёсць ролі на гэтым самым, на цягніку. Ўсё, то бок у іх ёсць мірныя ролі і баявыя ролі. І я магу... У іх у кожнай ролі яшчэ ёсць свой узровень. То бок, акрамя іх агульнага ўзроўня, яны могуць яшчэ ўзроўні дадатковай ролі сабе дадаць. Гэта ў першым атрадзе. Так, і адпачываюць. Блін, а як мне... У іх энергія падае, то бок адсылаць іх на адны і ты ж місіі нельга. Тут, блін, прям менеджмент, не халеры сабе, я вам чат скажу. Ёсць персонажы, у якіх няма ніякіх роляў баявых, напрыклад, і яны працуюць гэтымі самымі. Напрыклад, вось Віктора Савера, лекар на цягніку і не мае баявой ролі, ён не можа нічога такога выконваць. Цікава, цікава. Так. Расклад. Я магу ўплываць на расклад? Не магу. Ось он, працаўнік цягніка, і ён падняў сабе трошкі досведу ў гэтым. Здольнасці, можна абіраць ім зброю. Божух, мне падабаецца гэта. Гэта прям, ну, типу, прям падрабязная сістэма. Ранг салдата. Добра. Хуткасць цягніка. Для таго, каб цягніку рухацца, яму патрэбны працаўнік, інжынер і паліва. Ёсць 3 рэжымы. Добра. Ён яшчэ і зношваецца, яго трэба ремонтаваць. Прям нормальны такі, прям, я думаў, ну, простенькая зусім гульня. Не халеры. Тут прям замарочыліся. А што гэта я, значыць, магу рольпоінты? Гэта куды ідзе? Напрыклад, у нас скаут, так? Я магу кінуць... Усё. І то бок, калі персонаж мае дастаткова параметраў, ён можа атрымаць сабе параметр у іншай ролі. Але ці я павінен яму абіраць? Ён можа стаць інжынерам, напрыклад. Гранадзірам, медзікам. Я не разумею, як будзе працаваць 2 баявыя ролі разам. Я магу... Усё. І вось оно. Яго роль будзе залежаць толькі ад зброі. То бок я магу некалькі ролей назначыць, пры гэтым перакідваць гэтай ролі у залежнасці ад таго, ну, карцей, усё, я зразумеў. Я пакуль не буду абіраць ім новыя ролі, таму што навошта мне? Ну, рэальна я не бачу асабіста сэнсу. Так. Рэйты розныя. Інтэлект, паляўнічы, важлівы, цікава. Вось гэта я збіраўся накінуць пунктаў і не закінуў. Божухна, яшчэ і здольнасці можна асабіста абіраць. Божухна. На Холлівуд Animal управляецца цалкам 5000. Дзякуй вялікі. Кацаурак, знаёмае імя. Не ведаю. Мне не знаёма. Так, пасіўку можна атрымаць. Хуткі на перасоўванне. Давайте пасіўку дадзім яму. Ну вось, увогуле можна салты поўнасцю заняць. Так, ты у нас, што яшчэ? Ціхія крокі. Гук крокаў сцішаны. Кулямётчык. Падчас адзін стрэл, цікава, типу, за адзін стрэл ён выпускае менш набояў, але падвышаецца колькасць, верагоднасць трапнасці. Падаўляючы агонь. Вось, у яго па сутнасці ўсе здольнасці можна браць, гэта.
А, ну я зразумеў, з-за таго, што яны другія ўзроўні сабе атрымалі, вось за гэтага я магу ім падназначаць рознага. І ў іх хапае набояў да наступнай місіі. Можна кантраляваць рацыёны на кожнага персанальна. Вы замарочыліся, не халеры сабе. Так, ну добра. Місія выканана, так? Нам патрэбна далей рушыць далей да Масквы. Едем в Москву. Что у нас тут? 4 солдата пачываюць. Ці я магу... Гэта не ваенныя, вось гэта ваенныя. Альфред Краус, гэта новенькія. Я магу яго назначыць на атрад? Прям зараз. Я не бачу, дзе гэта. Засяродзіцца на цягніку. Вось, першы атрад. Давайте ў першы атрад адправім вось гэтых 3. Просто пашырым гэты атрад. Больш людзей і лепей. Больш агнёвай моцы. Гэта кацяня. Окей. Цікава, я не ведаў. Кацурак. Разумею. Дарэчы, можна зрабіць абмежаванне па-іншаму. Не абмежаваная колькасць дайсаў, але выключна па панядзелках. Я бы пакуль, Бурбай, ну, ты бы можаш накидывать ідэі. Я просто сказаў бы, што перанос пунктаў гэта настолькі тут мелкіх выпраўленняў і да таго, што дадаць у бота можна, ну, зараз плануецца, і яно ўжо неяк накапілася. Вось, тут бы зрабіць бы тое, што, ну, як гэта, зрабіць бы тое, што робім. Ну, типу, вось так. Я бы зрабіў абмежаванне один раз на дзень, типу, один раз за стрым, і ўсё, типу, гэта можна скарыстаць, і гэта, і ўсё. Типу, один раз выклікаецца на стрым. Вось такое абмежаванне, але гэта атрымліваецца чацвер і пятніца павінны будуць выпадаць. Вось, ну, то бок толькі ў першыя 3 дні. Ось, такое можна. Ну ладно, я кажу, гэту ідэю я бы просто пакінуў на потым, таму што перанос пунктаў, я жадаю паглядзець, куды зайдзе з гэтым самым з галасаваннем зараз бягучым і з выкіданнем старых гулін. Дарэчы, я ўжо агучыў гэта. Давайте адправім цягнік, няхай едзе павольненька, я спецыяльна. Так, час спынены, цягнічок адпраўляецца, адпраўляемся ў Москву. Я што кажу, у нас карацей будзе серыя стрымаў па рулетцы, так, якія можна засяродзіцца на цягнічку калялскай. Вось. У нас будзе серыя стрымаў па рулетках, то бок мы такое ўжо рабілі некалькі разоў, і божух, на мне яшчэ штосьці накідваюць. Лячэнне ў поездзе. Што? Такое меню, такое меню ёсць. Як мне гэта перайсці? Soldier Overview. А як ён нейкі рэжым паказаў, типу. Вось цягнік. Вау. Типу, прям кожная штука, хто на станцыях гэтых стаіць. Давайте наш... Сюды патрэбна адпраўляць кагосьці з працаўнікоў, так? Это уже працуюць. Ну давайте вось гэтых на пост адправім. Я пакуль не ведаю, што я раблю, чат. Прям не ведаю. Я не павінна адпачываць калі-небудзь. Ты адпачываеш хаця бы? Я там назначыў чэла. Я хацеў падлумачыць, але я раптоўна пераключыўся, таму што тут як бы... Што тут адбываецца? Так. Гэты працуе. Пракоп Сысаль. Ні халеры не робіць. Давай ты будзеш. І сюды адправім ось гэтага. Днём адпачывае і уночы працуе, так? Далей сховішча гэта не абавязкова, гэта тое, дзе яны жывуць. У нас месца яшчэ ёсць для даволі вялікай колькасці салдат. Мы можам умясціць яшчэ 6-7 салдат. У нас ёсць месца для іх. Так, лекары назначаны. Няма каго назначыць на лячэнне. У нас усе здаровыя. Цудоўна. І вось як бы кіруем прям рэальна падрабязна для сімулятара гэтага цягніка. Замарочыліся. Малайцы. Так.
Что я хотел сказать? Дык вось, калі у нас будзе серыя стрымаў по галасаванню, так, па рулетцы, то бок мы будзем кожны дзень мы будзем круціць рулетку на наступны дзень, акрамя пятніцы. Пятніца будзе вызначацца па старому прынцыпу. Мы будзем рабіць гэта пасля таго, як стыкса пройдзем. Вось, і я планую, што кожны раз, калі мы будзем круціць рулетку на такіх тыднях, то мы будзем яшчэ і выкідваць одну старую гульню. У выніку мы, калі будзем гэта рабіць там 2 тыдні, то у нас скароціцца спіс, падскароціцца. Паглядзім, што будзе пасля гэтага, то бок, ну, я ожидаю паглядзець, што будзе ў результаце, таму што я не ведаю, куды яно завядзе, і тады, можа быць, планаваць штосьці, можа, нейкія змены. Ну, тыпу, ну, штосьці планаваць, карацей, што рабіць далей, наступны крок нейкі. Я жадаю хаця бы, каб гэтая змена і гэты балансіроўка пасачыць за ёй, не дадаваўшы і не дадаваць дадатковых нейкіх момантаў для карыстання. Ось. Але я давно ідзе размова аб тым, каб зрабіць аўтаматычна. Я просто пакуль не ждаю, я буду супраціўляцца таму, каб рабіць аўтаматычныя пераносы. Я буду думаць яшчэ наконт гэтага. Потому што мне хацелася, каб яно працавала без пераносаў. Ну, тыпу, пераносы гэта хутчэй такая, тыпу, шэрая зона, дзе я думаю, што ладно, няхай яна будзе, але мне хацелася б, каб яно было, тыпу, чалавек закінуў, і каб гэта было, ну, шкада, конечно, калі яно там застаецца, але зараз у нас і пункты могуць пераразмяркоўвацца, калі гульня, ну, закінутая па сутнасці. Так што тут не ведаю прям, не ведаю. Нас выклікалі ў кабінет майора Газдзіка. Капітан, наколькі вы ведаеце, у нас не хапае некаторых крытычных прыпасаў. У нас мы атрымалі трохі ў Сухінічах, але гэтага нават і блізка недастаткова, каб мы прайшлі доўгі шлях. Наперадзе нас чакае вёска, якая завецца Калуга. Адпраўце атрад туды і паспрабуйце набыць больш ежы і траў, калі ў іх ёсць трохі. Добра, майор, я адпраўлю атрад. На закупы ідзем. Інвентар дадалася новая. Механікі будуць карадзі накручвацца прям. Так, мне патрэбна спыніць цягнік. Дзесьці тут. Спыняем цягнік, абіраем атрад. Яны адправяцца на закупы. І вось гандаль. Так, рэсурсы гэта крытычная частка гульні. На шчасце, гэта магчыма знайсці кагосьці, хто жадае абмяняцца ў вёсках ці станцыях. Кожны гандляр мае розныя наборы тавараў, але яны рэдка прадаюць чыстыя матэрыялы. Іх патрэбна спатрэбіцца здабываць у кропках інтарэсу і падчас місій. Так, гандляры маюць розныя кошты закупаў і продажаў. Яны некаторыя будуць прадаваць тавары ад вас па заніжнай цане. Ну, добра, гэта лагічна. Таксама тавары ў гарадах звычайна даражэй, чым у вёсках. Сама звычайна. Вось атрад ідзе. Добра. Што цікава, ёсць тэмпература, улічваецца надвор'е, тыпу, блін, якая падрабязная гульня, а? Добра, яны дабраліся туды, оп. Вашы людзі прыбылі ў вёску і сустракаюць старэйшыну. Стары, вітаю, салдаты, што вас прывяло сюды ў гэтыя складаныя часы? Так, мы прыйшлі, каб падгандляваць, нам патрэбна ежа і травы, каб лячыць хворых і параненых. Разумею, добра, ну, але я баюся, я вас расчарую. Хлопцы з чырвонай арміі ўжо забралі ўсе прыпасы, якія ў нас былі. Ваенная рэквізіцыя, сказалі яны, для будучыні дзяржавы. Але вы можете наведаць краму Ільі, ён добры хлопча. У яго павінна быць штосьці. Распавядзі нам трохі пра чырвоных. Ну, вы маглі б падумаць, што ўсё супакоіцца, калі скончыцца вялікая вайна, але яны рэкрутуюць і рэквізуюць, быццам бы яны рыхтуюцца да наступнай вайны. Мы тут шмат чаго не чуем, але мяне гэта клапоціць.
добра, дякую. Так. У Іллі, ну тут не шмат припасів, але трошки ёсць. Па-па-па-па-па-пам. А на конт Відьмара зараз я хутенько зазірну, раз уж у мене поблизу. Вічер. У нас Вічер, The Witcher і 1 ён написано, то бок The Witcher 1. Ён дагэтуль галасаваўся так. Я чутку зараз закину. Мне дакладна патрэбна зрабіць. Вось што патрэбна зрабіць, гэта пошук. Каб вы маглі за мінімальную колькасць ну, типу, знайсці падобную просто надпіс, альбо нават спачатку зрабіць хаця бы пошук, а потым зрабіць штуку, якая будзе галасаваць. Ну, типу, калі вы будзеце галасаваць і зробіце памылку, каб яна на падобную гульню закінула. Вось. Так. Добра. Ёсць розная ежа у нас. Яны прадаюць ресурсы. Ну, добра было бы набыць зараз. У нас вугля не хапае просто крытычна. Прям вельмі крытычна. Нам патрэбна набыць яго. Можна нават усё. За 1200 набыць. Добра. Давайте за 1200 набудзем. У нас гэта хоць і шмат грошай, але нам спатрэбіцца яно. Лекі. У нас 42 траўкі гэтых, але я не ведаю, колькі яны, ну, типу, ці добра, ці не. Вось, можа быць, гэтага дастаткова. Ежы ў яго няма. Ну ладно. Па сутнасці, добра, пакідаем як ёсць. Мы перадаем 1123, добра. Все. Остатнее не кранаю. Потому что у нас литерально у нас палево. Яны яшчэ пакуль яшчэ прыедуць. У нас палево на 1 дзень. Ежа у нас яшчэ на 2 дні. Хаця бы штосьці. Адклікаць атрад. Няхай ідуць. Нагадвае, ведаеце, вельмі нагадвае яшчэ гэтым. Як ён. Як жа Frostpunk. У сэнсе таго, што і вось гэтая глобальная карта. Адзінае, што лакальная, ну, вы як бы не за горадам сочыце, у вас каманда з плюс Frostpunk вось гэта з глобальнай картай. Так паціхуся тыпы алгарытмаў рэалізуеш. Ну, па сутнасці так. Ну, на падбор гэтага самага пошуку, я думаю... Так, цудоўна. На падбор пошуку... Так, мы можам... Едем просто наперад, рушым наперад, і ўсё, там разберомся. Гэта самае, на падбор падобных у мяне ёсць 4 алгарытмы, якія я магу скарыстацца. Там Левенштайн, Яру Вінклер, можа быць добра, і Косайн. 4 алгарытмы, якія могуць быць карысны для пошука. Я што-небудзь з гэтага проста рэалізую, альбо знайду бібліятэчку якую. І паспрабую іх, таму што яны розныя, і мне патрэбна, мне па сутнасці патрэбна штука, якая будзе шукаць тыпу памылку ў 2-3 сімвалы. Ну, тыпу вось такое. Левенштейн, у прынцыпе, дае рады, там простая праверка. У мяне не такая вялікая выбарка з гулень, каб клапаціцца аб эфектыўнасці, таму што у спісе лідараў будзе, ну, скажем так, 50 гулень, ну, 100 гулень. Нават калі б там 1000 была бы, спакойна бы дало рады. Ось, так што я за гэта не вельмі клапачуся, але вось хацелася б, каб была нейкая вам ўсё ж такі дапамога. Я дагэтуль думаў, прыйдзецца калупацца, нешта разбірацца, зараз я думаю, што хрень гэта ўсё. Таму што, па сутнасці, ўжо калі я зрабіў гэтае размеркаванне, гэта ўжо дастаткова складана, можна сюды ўкідваць. Я агучыў, Гвинт атрымала 2500. Я сёння нешта прям вылетаю, я кажу, я вылетаю, што я сказаў, што не сказаў. Здароўе ў бойца, не паспеў. Паломка ў рухавіку. Раптоўна глосны металічны гук раздаецца рэхам скрозь паветра, і цягнік пачынае запаволівацца. Выглядае так, што рухавік зламаўся. Вы бачыце, як майор Газдзік падыходзіць да вас з пахмурным тварам. Так. Трэба спыніцца і зрабіць ремонт. Клятая хрень зноў зламалася. Капітан, назначце кагосьці з працаўнікоў, каб адрамантаваць лакаматыў, так, каб мы маглі працягнуць наш шлях да Масквы. І няма сэнсу чакаць бессэнсоўна для гэтых самых ремонта.
Так што давайте з гэтым скарыстаемся. Адправіце атрад, каб пашукаць больш прыпасаў. Перад намі далёкі шлях, а яна патрэбна скарыстацца кожным магчымым момантам. Я спадзяюся, што ў нас не будзе больш сюрпрызаў сёння, і ў мяне вельмі дрэннае пачуццё наконт сустрэчы з генералам Марозавым. Чаго вы чакаеце, капітан? Да працы. Блін, кайфовая гульня, я вам скажу. Добра, цягнік у любым выпадку стаў. Пачынаем, адпраўляем, зараз паузу паставім. Нам патрэбна 2 гадзіны яны будуць рамантаваць. Repair durability. А гэта што? Гэта тыпу трываласць цягніка, каб менш паломак было. Пачаць. І вось яны будуць займацца зараз ремонтам. Так. Цудоўна. І пакуль яны гэтым займаюцца ремонтам, я адпраўлю ў лес альбо на возера. Што мне чакаць ад гэтага? Лес, патэнцыяльна ежа і травы. А тут проста ежа. Рыбаліць. Давайте гэта самае. Адправім атрад. Няхай падарожнічаюць. Паспрабую зрабіць і тое, і другое. Яны туды дайдуць. Блин, гэта энергії, конечно, я патрабую. Няхай і тое, і другое зробіць. Прыпасы нам рэальна патрэбны. Пакуль рухавік рамантуецца. Як у яго прагрэс. Піша, што ў прагрэсе, але 2, ну гэта 2 гадзіны, правильно, яны рамантуюць. Яны не назначаныя працаўнікі. Так, ну давайте назначым тады. Ты... у нас нікога... Так, вы адпачываеце, вы ўначы працуеце. Ёсць тыя, хто нівогуле не працуюць? Вы... Эфектыўнасць працы 93. З машинган, вось вы з машингана і стрэльбы давайте вы сюды перасоўваецеся. Яны будуць працаваць. Так, 1 гадзіну. Так, яны даволі хутка адрамантуюць. Я думаю, што за 1 гадзіну, пакуль яны працуюць, я не магу, няма неабходнасці ставіць больш людзей. Няхай застаецца толькі 2 працаўніка на гэта назначана. Вітаю, патейты, вітанкі. Ажно цікава, яна кайфовая, ну, типу, прям кайфово зробленая. Типу, вельмі шмат мелкіх падрабязных механік. Навальніца набліжаецца. Адкуль? Гэта квест путы. Так, гэта... Шукайце. Накладайце, майор. Мы абшукалі тэрыторыю і сабралі тое, што нам можа быць карысным. Так. І мы злавілі трохі жывёл. Так, і траў сабралі. Цудоўна. Антонін, карацей, Антонін Кура з'еў за свайго трейта. Гэта реально як Darkest Dungeon яшчэ. Гэта Frostpunk, Darkest Dungeon, Commandos, вось гэта ўсё разам. Кайфова. І карацей, Антонін з'еў нейкія атручаныя ягады. Таму што проста і захварэў. Добра, атрад, адпраўляйцеся яшчэ на возера гэтае. Кіруйцеся туды. Рыбу паловіце. Нам патрэбна ежа. Ежа мы, дарэчы, нармальна браліся, але мы не ведаем, калі наступны раз у нас будзе такая магчымасць. А ў Маскве там бачна, што не ўсё так добра, як хацелася б. Не, гэта працоўныя проста дымяць. Індустрыяльныя комплексы. Реально, у меня проблема, я забываюся імгненна, ці агучыў я ці не. У меня сёння нейкая беда. 112 оператора атрымала 1000, і Death Stranding 2 атрымаў 1000. Дзякуй вялікі. Я просто такі, блин, я гэта бачыў, я ўжо бачыў 3 разы, але ці агучыў я не ўпэўнены. Так, яны адпраўляюцца. Што ў нас з цягніком? Яны адрамантавалі. Так, добра. Я магу назначыць вас за... Мне патрэбна кагосьці назначыць, хто будзе прыглядаць за ім, за цягніком. Давайте вось гэты чел будзе прыглядаць. І мне патрэбна яшчэ чалавек нам сюды. Базавая актыўнасць. Яны на вельмі дрэнных сменах увогуле працуюць. Давайте мы назначым вось так, працаўнікоў. І ўсё. Так і будзе.
Давайте-ка я собі ще повідомленьки трошки притишу, а то перешкоджають. Оп. Просто нам потрібно по 2 чоловіки. Один денная смена, другий ночная. Стомленые солдати есть. Ну, гэта ти, які от у подорожжі зараз, я так розумію. 4 стомлених і 1 поранений. Ну, хворі. Так, в озеро. І ось на 2 години будуть тільки рибалити. Ну, нехай рибалять. Па-па-па-па-пам. Що я можу яшчэ? Хутка будзе ноч. Яны будуць рыбаліць, на ноч зайдзе тэрыторыя. Так, давайте на хутка прасунем час наперад. Трэба заўсёды назначаць працаўнікоў, каб яны не перапрацоўвалі шмат. Так. Добра. Вы, атрад. Справаздача. Налавілі рыбу, цудоўна. Было шмат, а Максимилиан дроп наловіў шмат. Цудоўна. Адпраўляйцеся назад. Яны павінны прыйсці, і нам патрэбна, каб яны адпачлі. І хворага аднаго назначыць яшчэ. Каб ён прыходзіў у сябе. Сюды я магу назначыць? Не, не магу. У нас ёсць 2 лекары на цягніку. Яны зараз, ночная смена будзе другі працаваць. Вітаю, Борис Геннадьевич. Дякую вялікі. Дякую вялікі за закінутыя дайсікі. Для цябе, я час паўтараю, раз уже у нас чат, людзі дадаліся ў чат, у нас з'явілася каманда мае, гэта каманда, якая падказвае, на што закінутыя пункты і колькі чалавеку адказвае. Можна карыстацца, новенькая каманда. Літаральна учора спечаная. Рыбалку спідраніць. Так. Магільчык цэлы стрым рыбаліў. Ён дакажа, так там цэлых 2 гадзіны, там цэлы стрым яны рыбалілі. Усё нармальна, яны 2 гадзіны рыбалілі. Я просто паскорыў. Я скарыстаўся здольнасцямі перасоўвання ў часе. Вось гэта. Ёсць. Нам патрэбна назначыць чалавека на лячэнне. Вось, ён будзе адпачываць. Ён у лесе нейкія ягады з'еў, не тыя. Пачынаем. Цягнічок, запускайся. Пойдем далей. У нас стомленыя. Трэба абавязкова упэўніцца, каб яны адпачлі. У іх дакладна яны, так яны, у іх расклад адпачынак. Адзін з іх лечыцца. Цудоўна. Няхай адпачываюць, няхай адпачываюць. Мы наближаемся до Москвы. Там павінны быць адзін з нашых камандзіраў, карацей. І ён зараз спрабуе правесці дамовы, каб мы бяспечна праехалі на ўсход. Як мы разумеем, ні халеры так не будзе. Усё просто так не будзе. Але як мінімум даехаць нам туды ўсё роўна патрэбна і даведацца, як ідуць дамовы. Усё, яны адпачлі, вось гэтыя 4, а паранены ўсё яшчэ праходзіць у сябе. Ну вось он там лечыцца зараз ад паносу. Што у нас па вуглю? Вугля у нас ўсё роўна на адзін дзень, мы ледзь уголь увогуле. З ежай плюс-мінус нармальна. У нас поўныя рацыёны, 34 ў дзень выкарыстоўвацца, нам на 3 дні хопіць ежы. Але па дарозе мы будзем усё роўна збіраць, так што 3 дні яшчэ мне падаецца нармальна. З тым як час ідзе, ён літаральна па хвілінах адлічваецца, так што... Ну, все нормально. О, бачыце? Божух, на гэта будзе цікава. У нас яшчэ будзе магчымасць абраць каля пензы, абраць па якому ланцугу пайсці. Цікава. І там яшчэ далей, каля чыты. Цікава. Блін, гэта кайфова гуля.
Нам нават на 4 дні хопіць ежы. Тут нават ёсць ну, штукі, якія тлумачаць, колькі нам хопіць. Нам літаральна мы можем праехаць 850 кіламетраў з бегучым запасам вугля. Амаль прыехалі на станцыю ў Маскве. Я здзіўлены, што ніякае падзенне не адбылося, пакуль мы едзем скрозь горад. Спыняемся. Оп. Поехали. По мере отряда 8. У нас только есть. Эта активность перенесет вас в наступный регион, и у вас не отрывается вернуться назад. Вы уверены, что ждаете протягнуть. Несконченные сайт-квесты и отправленные склады будут сгублены. Почекайте-ка. Давайте почекаем. Я ждаю, как бы у нас вылечился один солдат. Я не веду, сколько ему лечиться. Як даведацца, як у яго з хуткасцю лячэння? Давайте дадзім яму роль. Давайте яму рэальна роль дадзем дадатковую яшчэ. У яго кук ёсць. Няхай ён будзе роль яшчэ працоўнік. Просто так. Просто таму, што я магу. Ён можа быць працаўніком дзесьці на цягніку працаваць. Я не ведаю проста лячэнне, колькі займае. Ён проста можа... Калі ён некалькі гадзін яму патрэбна... А, яшчэ 16 гадзін. Не. Альбо пачакайце-ка. Не, вось з лячэннем ён будзе праз 2 гадзіны вылечыцца. Блин. 2 гадзіны будзем чакаць. 2 гадзіны гэта даволі доўга, але гэта выкарыстоўвае ежу, але не выкарыстоўвае паліва. То бок паліва стаіць на месцы. Ці варта нам ці не чакаць 2 гадзіны, пакуль ён будзе ў парадку, таму што мне падаецца, будзе баявое сутыкненне. Не можа ўсё быць. Давайте пачакаем 2 гадзіны. Ось на раніца. Смена. Колькі там? Колькі яму засталося? Яму засталося... Чаму яшчэ 2 гадзіны ўсё яшчэ паказваю? Што за хрень? Я не разумею. А, яно просто паскорана... Не, я не разумею. Ага. Усё, статус здымаецца, калі салдат цалкам адпачывае 24 гадзіны у гэтым самым у пакоі. Але можна хутчэй лячыцца. Добра, то бок я разумею, кожныя 3 гадзіны ён буст просто атрымлівае, вось усё, гэта не лячэнне. Добра, тады пачынаем просто місію, не будзем чакаць, мы не можам чакаць аднаго чалавека. Няхай будзе хворым ваяваць. Просто гэта ў мяне салдатаў усяго 8 штук, мне вельмі абмежавана. Так. Чырвоны дым падымаецца над гэтымі самымі, над горадам. Масква ў полымі. Не гледзячы на падаючы дождж, вы можете пачуць стрэлы. Майор Газдзік перасоўваецца ад вагона да вагона, ацягваючы сваіх галоўных афіцэраў у бок для брифінга і у канцы вагона. І пакуль цягнік запаволіваецца на станцыі. Майор Газдзік, добра. Як вы можете пабачыць звонку, сітуацыя не вельмі добрая. Ідуць бойкі на вуліцах Масквы. Гэта не менш, гэта дакладна грамадзянская вайна. Але ў нас ёсць нашыя загады. Мы павінны пайсці і сустрэцца з капітанам Лангерам і яго юнітам. Так, нам патрэбна знайсці капітана Лангера і потым адправіцца з Масквы разам. Гэта павінна быць хутка і проста, так? Давайте саберем атрад і адправімся ў горад. Не дооценивайте небяспеку. Одна неудалая куля, і мы апынемся ў сярэдзіне крывавай бані. І дзеля ўсяго святого, не штраляйте, не штраляйте першымі. Мы не ждаем, не ждаем пагоршыць стан. Зразумелі? Вольно. Так. Добра. Ён спыняе нас перад тым, калі ўсе афіцэры заходзяцца, ён нам спыняе нас і яго ёсць прамова. У вас з вами ўсё будзе ў парадку, капітан. Назначце салдатаў для місіі.
Я давяраю вам. Зрабіце так, каб яны знайшлі капітана Лангера так хутка, як толькі магчыма. І будьце уважлівымі, я чакаю праблемы. Ну і ўсё, у нас адзін атрад толькі. Добра ўсе адпачыўшыя, адзін хворы, ён губляе адзін здароўе ў гадзіну і адну мараль у гадзіну, але ладно, ён вылечыцца. На місію гэта ўплываць не павінна. Угу. Ну добра, поехали. Прынамсі, таму што туды ведуць рэйкі, ну так. Выбор невялікі. Чакайце, майор. Ten vlak sa rúti plnou parou priamo proti nám. О, блін. Červený do nás tu narazit. Legionári, pripravte sa! По наших рейках отправили прямо насупрать нам в целый тягник. Кабзда! Generál Morozov. И вось Морозов. Pocit, že se opět setkáme. To je on отправил просто на Снатаран. Zbabelec. Jak to? Zničiť vlak plný vojakov na cestě domů, keď naše národy mezi sebou nebojují. Dovolte mi připomenout, že jsem vám dal na výběr, majore. Když složíte zbraně, můžete Sibirš překročit míru. Je to víc než spravedlivé a ta nabídka pořád platí. Ovšem bez vlaku. A teď Ён все ще пропонує нам... se neříte, aby se vzdala. Так, я не могу Viete, спыніць. Карацей, ён усё яшчэ настойвае на тым, каб мы здалі зброю і... Кабзда, карацей. Věrnej až do horského konce. To respektuji. Bůh žehnej vaši duši, bratře Gazdíku. Капітана застрелілі. Ну, майора. Які кіруе намі усімі. Служенте, kapitána, Нам загад толькі ў тым, каб мы знайшлі Лангера. musíme sa dostať do Vladivostoku. Zavraždili majora Gazdíka. Toto nemôžeme nechať bez odplaty. Добра, нам патрэбна ўсё дрэнна. У нас няма ні цягніка, ні большасці 0 мінус прыпаса, мінус усё, карацей. Мы з нуля, па сутнасці, пачынаем. Так. Тады чат. Рушим наперед. Postarám se o to. Рушим наперед. Poslouchám. Hledám kryt. Nepřítel. Так. Бачу вайра там. Zaujímám pozici. Давайте оглядим территорию. Podívám se, co Jon tam один. je. Давайте тады... Rozumím. Nepřítel. Так. Где? Там яшчэ двое. Там где атрад, злева. Poslouchám. Давайте хутенько разместим. Я, может быть, поспею нават раскласціся, але паглядзім, як атрымаецца. Hledám Так, медикаў схаваем. Медики, калі ласка, ззаду застаньцеся. Zaujímám pozici. Гэта ідуць сюды. Ці паспею я кулямёт расставіць? Tuto půjdu. Давайте. Расставляю кулямёт. Мне нешта заўважылі, так? Кулямёт раскладзены. Усё. Няхай трымае гэтую вуліцу. Медики застаюцца ззаду. Мне патрэбны скаут. Rozumím. Каля рынку. Мы бачылі аднаго каля рынку. Вось там ён пашпацраваў. Ён вяртаецца назад. Я тэарэтычна магу яго вынесці аднаго. Пытанне толькі... Ці заўважыць ён мяне? Па ідэі, яму павінна блакаваць вось гэта ўсё. Куды ён пойдзе? Добра. Už jdu. Калі мне пашчасціць, то я магу яго вынесці без заўвагі. Як толькі мы заўважым кагосьці іншага, то мы разварочваемся просто. Vidím. Вось там яшчэ адзін бачны. Так. Працягваем. План не змяніўся. Ёсць. Прыпасы нам спатрэбяцца дакладна. Варім адсюль. Скаут адпраўляем назад. Už jdu. Ёсць яшчэ метал, які нам таксама патрэбны будзе. Кулямётчыка пакуль не перасоўваем, але вось гэтага перасунем.
Pak se podíváme, co tam je. Так, вертаємося. Добре. Мне патрэбна лангер дзесьці вось у гэту напрамку мне паказвае, але мы будзем чысціць трошки тэрыторыю. Čekám. Нам быў загад ад майора, каб мы не адкрывалі агонь першымі, але, ну, на жаль, мы ўжо не выканалі гэтага. Па нам адкрыли агонь раней. Было бы няблага размясціць кулямётчыка так, каб мы маглі добры агляд мець. Вось сюды я бы памясціў яго. Блин, там можа быць хтосьці яшчэ. Дзе? Дзе ён? О, там по правому боку. Вось там наверсе. Мы гэтага рабіць не будзем. Так, я наадварот. Ён спаліцца так. Ладно. Ставім вось сюды. Rozkazy? Перасоўвайце сюды. Нормально. Ano. Кулямётчыка можна лёгка падставіць там. Я вельмі праймаюся, што калі я перасунуўся наперад, мяне там дзе-небудзь падстрэліць. Čekám. Давайте вось гэтага кулямётчыка. Вось зараз наверх падымем. Так. І скаутам будзем разведку праводзіць. Я ж не абмежаваны ў тым, колькі разоў я магу бінокль карыстаць, так? Не магу. Ну, не абмежаваны не. Цудоўна. Добра, тут і вось тут адзін ёсць. Ён адзін і ён глядзіць вось сюды. Мне было бы добра неяк ад яго пазбавіцца. Скаут, ты можаш падсунуцца сюды? Тебе придется обыходить, так? Оп. Там есть солдаты. Неяк. Добро. Просто збираю пакуль припас, а там поглядим. Ты можешь просочить за теми солдатами? И они идут туды. Я могу их поставить кулеметчика вот сюда, куда-нибудь. На край. Альбо нават вось так. Ага, і там справа яшчэ. Будем тут падымаем усіх наверх і будем оборону тут трымаць. Postarám se o to. Просто прям усім атрадам. Цудоўна. Открыли огонь. Справа атрад з двух. Я спрабую абысці, але ў яго нічога не атрымаецца. Так, блин, ты. Атакуй. Цудоўна. Усё. Добра занялі пазіцыю. Зараз скаутам паспрабую на тэрыторыі царквы таго ахоўніка пазбавіцца. Так, калі ласка, пераходзь у ціхі рэжым. Таму што ён глядзіць толькі ў адзін бок. Ага. Добра. Там трое аховы. Глядзім далей. Мы сюда гэтага хлопца пазбавімся. Не павінна мяне заўважыць, я павінен спакойненька даць рады. Ён глядзіць толькі ў адзін бок. Ёсць. Яны тут могуць падняць трывогу ў гэтым месцы. Мне прыйдзецца хутчэй за ўсё. Паглядзім, карацей, паглядзім. Так, гэты скаут незаўважны, ціхенька сабе клупаецца. І нармальна. Там быў атрад яшчэ. Давайте кулямётчыка перасуну. Так, здымаю. Разведчик. Дзесь там можа быў атрад, правильно? Вось яны заявіліся. Скарыстаемся вось так. Паставлю кулямёт. І сустрэну іх кулямётам. Для падтрымкі яшчэ яму пару салдат. Вось так. Мы ведаем, адкуль яны будуць падыходзіць, мы ведаем аб іх набліжэнні. Засталося толькі іх сустрэць. Připravena. Vaše rozkazy, pane? Samozřejmě. Podívám se, co tam je. Nepřítel. Jako by se stalo. Открыли огонь. Цудоўна. Добра. Далі рады. Ano, pane. Працягваем разведку. Podívám se. Там есть припасы. Их неблага было бы забрать.
Атрадаў шмат, вось тут шмат атрадаў. Мы можам тэарэтычна абысці гэтую групоўку, альбо наадварот атакаваць, каб пазбавіцца ад трывогі, каб трывогу не паднялі. Я просто не ведаю, як гэта ціха зрабіць. Я магу... Ну, я бы хацеў, ну, вядома, пазбавіцца ад іх да таго, як яны падымуць трывогу, так? Povídejte. Давайте вось... О, тут яшчэ штосьці не сабраў. Čekám. Už jdu. Так, тканіна. Пулемётчик, можешь собраться. Так, і ти кулеметчик. Ось так поставив. Огонь. Zaujímám pozici. Скаута. І там яны не влезу. А, не, усе у троих могуць улезці. Я могу примусити його атакувати за зону свого... за зону, так? Ось так я могу атакувати? Zaměřuju. Ні, він буде підходити. Так, добре. Ми теоретично можемо від патрульного гэтага Musím se někam позбавитися. schovat. Podívám se. Ось. Podívám se. Ano, Так, нікого не бачно? rozkazy Нікого не pane, бачно. podíváme, co tam je. Nepřátelské vozidlo. Так, это что? Переследовать. Tak čo teraz? Блин. Do toho zbabelca necháme len tak utiecť. Major Gazdík by nechtěl, abychom riskovali životy jen kvůli pomstě. Měli bychom najít Это zjechal kapitána Morozov. Langera. Podle původních rozkazů. Už nějakou dobu je nasazen v Moskvě a určitě bude vědět o způsobu, jak se odsud dostat. Ну, конечно, субрать бронированных машин на такое себе нам соваться, и боже, какая там бацаваная локация. Яе мы докладно кранать не будем. Co najdu, můžu si to nechat, pane? Добро. Rozumím. Собрали припасов. Давайте захование зробим. Jsem na cestě. Я збираюся позбавиться от патрульного одного. Так, Rozkazy, ty. pane? Tak se podíváme, co tam je. Poslouchám, pane. Я збираюся зробити ось наступне. Dívám se, co Ось он патрульна. nepřítele. Už tu. Я не зауважника за ім, а ось гэтага патрульного вынесу. Hezky opatrně. Это глядзіць вось сюды і даволі уважліва глядзіць. Pane. Не зауваж, калі ласка. Добра, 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 ідзем. Когда ў будынкі нельга залазіць. Ano, pane. Так, добра. Podívám se. Тут нікога няма. Добра. Postarám se o to, pane. Podívám se, co tam je. Вось двое. Абодва глядзяць у гэты бок, і ёсць яшчэ патрульны. Таксама магу ціха прыбраць іх. Тэарэтычна. Зараз галоўна, каб патрульны мяне не спаліў. Я магу з гэтага патрульнага вынесці і потым двух на пастах. На Холлівуд Анімал адпраўляецца 900, дзякуй вялікі. Адпраўляем атрады. Гэта будзе наше прыкрыццё. На выпадак, калі штосьці пойдзе зусім не так. Просто вось тут пакіну. Не, давайте, мне падаецца гэта спаліць настолькі. Rozkazy, pane? Блин, кулеметчик. Кулеметчик трошки такая повольная хрень. Раскладывается, и ты, коли указываешь ему идти далее, и он никуда не идет. Так. Pane? Podívám se. Ага. Добра, у меня только вельми маленький зазор, коли я могу у вынику забить. Блин. Не-не-не-не. Не-не-не-не. Не проверяй, не проверяй. И ты не беги сюда. Не вы, я не то я натиснул. Rozumím. Блять. Зауважай зараз. Отводим. Připravenější už nebudu. Podívám se. Так, он передумал. Цудовно. Подводим еще одного скаута. Мы зараз по-тихому тут все разберемся. Стелс, короче. Коли у ней можно робить стелс, у меня будет стелс. Чат. Нічого з этим не поробиш. Я вельми хутка розгарняться, я не поспею, так? Як хутка він розворачується? Він одразу він доходить і одразу розворачується. Добре. Гэта значит, что наадварот мне прасцей будзе вынесці вось гэтага чала. Hezky opatrně. Nebude to čekat, pane. Už tu. Не поспею. Hezky opatrně. Nebude. Bejte na bablách! Блин. Bejte na bablách! Sakra! Připravte se na boj. Так, мне потрібен кулеметчик. Мне потрібні усі раптовно.
rozkazy, pane? Ты стреляй. Do útoku. Я думал, что попадается тихая атака, это Майя кулдаун, и он не может забить двух одразу. Спалили Москву, ну тут повеселей у нас зараз спалить нахуй. Vaše Tak. rozkazy, pane? Не, а ты можешь стрелять? Pane, provedu. А, поранили его. Добро. Hledám kryt. Poslouchám. Nepřítel! О, jeszcze jeden, блин. Есть, -1. Зараз тривогу подымуть. Pripravený. Реально, ён прям поспеє поднять тривогу. Я не поспеваю за этим челом. Připraven, pane! Ён поспеє. Я нічого не зроблю тут. Vaše rozkazy, pane? Ano, pane. Беги, просто беги отсюда. Zde! Ты допомагай. Do útoku! Nepřítel spustil poplach. Набіраюць. Гэтая падтрымка яшчэ мне патрэбна ўся. Вы ўсе ў траіх сюды. Mám pozici. Блин. Poslouchám. Кабздама яму снайпер попадаецца. Povídejte. Ты беги. Моцна поранены ўжо. Адбегай. Pane, Займай хоць якую абарончую пазіцыю. Rozkazy, pane. Postarám Так, вы ўсе ў траіх падбігаеце, вы не дацягваецеся. Ano? У цябе што, у цябе скончыліся набоі? Здаецца, у яго скончыліся набоі. Rozhodně ne. Ён перезаряджаецца, ўсё добра. Hledám kryt. Параненыя ў мяне скауты, не атрымалася па-ціхаму. Там можна было, але трэба вельмі асцярожна. Zde! Так, медик, что ты можешь? Так, можно лячыць. Je to jen škrábnutí. Добра, один медик сюды, Jsem připravena. другі медик вось сюды. Můžeš jít. Пробуем подлячыць трохи своих солдат. Потому что один скаут амаль мінус. Медики працуюць, траўма ёсць. Возі у гэтага чела, у гэтага скаута. Давайте кулямёчку. Idem na pozíciu. Ako rozkážete, pane. Во, набой для кулямёта. Цудоўна. Vyrážam. Падаецца нормально, адстраляліся. Так, медик, ты, калі ласка, палячы яшчэ гэтага. Škrábnutí. Толькі гэты ресурсы, я так разумею, выкарыстоўваю, якіх у мяне не вельмі бясконца. Зноў жа, мне патрэбна, каб не згубіць солдат. Кожны солдат просто золото. Абсолютно бянтэжымся аб кожным. Jsem připravena. Rozumím. Ці магу я гэту штуку зламаць? pane, to by šlo. Зараз ён паклікача. Не, ўсё зламаў. Rozkazy, pane? Добра. Нам трэба прасоўвацца далей вось сюды. Тут нейкая гасцініца. Ёсць нейкія прызнакі, што ёсць яшчэ ворагі паблізу? Tam je. Вось там бачна. Vaše rozkazy, pane? Каля гасцініцы. Samozřejmě. Вітай, Міхадзі Рейза. Вітанчкі. Už jdu. Регана, можеш каля ласка штаутик Kde кинуть? je major Gazdík? Je mrtvý. Může za to ten bastard Morozov. Takže to začalo. Rudí šíří svou jedinou pravdu jménem jednoty. Z toho bude občanská válka. Zničili nám vlak. Většina naší jednotky tam zahynula. Musíme odjet co možná nejdřív. Je tu ještě jeden vlak, kterým můžeme jet. Нам патрэбны замест старога іншы новы цягнік. K tomuhle nádražnímu depu budeme moct obsadit jiný vlak. Dávejte pozor. Rudí nejspíš vědí, že hledáme nový vlak a budou depo urputně bránit. Já tajně svolám svou jednotku a připojíme se k vám v depu. Počkejte tam na nás. Добра, прапанова сабрацца каля новага цягніка, там ёсць замена, але нас хутчэй за ўсё чырвонае там сустрэніць. Якщо Сілксон прайшоў, Сілксон цудоўная. Адзінае, што я, вядома, з таго, што перапынкі, я ўзгадаў, першыя, можа, хвілін 30-40 я ўзгадаваў, як яе гуляць, але прям кайфова пайшла. Мне падабаецца, я спачатку, я скажу,
Silksong прыемней у пачатку, чым Hollow Knight у пачатку, але пачатак Silksong адчуваецца слабенькага роўненька адразу пасля канца Hollow Knight. З-за таго, што у меня быў і такі досвед, ну, літаральна амаль за адзін за адным, то я скажу, што так, а пасля таго, як уся мабільнасць ёсць у Hollow Knight, ты садзішся за Hornet, і ў цябе амаль нічога пакуль недаступна, і там здольнасці яшчэ адчыняць, то адчуваеш сябе як без рук. Вось, там двойнога скоку няма, вось гэта ўсё такое. Але яна значна больш такая хуткая, нейкая плаваючая, што ли, баёўка, вельмі прыемная анімацыя намалявана. Кайфовая Silksong, кайфовая. Розумím. Мы, дарэчы, не круцілі рулетку. Дзякуй вялікі за нагадванне. Давайте пакруцім зараз рулетку. У нас зараз будем прабівацца да гэтага самага, да цягніка новага, а мы зараз пакруцім рулетаньку. Так. Пам-пам-пам. Я зараз усё падрыхтую. Трэба на іншае кола ўсё ж такі нас перавесці назад на старое. Я пра гэта забываюся, не зусім важная штука. Бойка была напружаная. Ну. Як то цірці? Всё ў парадку? Біўся з Мурвінг, ці скіпнуў яго? Хто такі Мурвінг? Гэта калі пра птушку здаравенную, якая я толькі дайшоў да яе, і адзін трай быў, і той пасля не вельмі там, я вельмі праз складанае месца прайшоў, я не чакаў боса, ну там як я чакаў боса, але трохі не быў падрыхтаваны да яго. Вось, таму калі гэта птушка, то так, здаравенная. Я пачысціў справа лакацыю там у горадзе, я пачысціў лакацыю з птушкамі, яе забраў і атрымаў сабе новую здольнасць, але вось здаравеннага боса птушку не перамог, калі гэта яно, калі ён. Як гульня кайфовая, я скажу. Ну, тыпу, Last Train Home гэта адначасова каманда, гэта адначасова табе Frostpunk, гэта адначасова менеджмент, тут столькі мелкіх усялякіх штук. Пры гэтым яна, насамрэч, не тое, каб звыш складана, калі гуляў, тыпу, у Frostpunk і калі гуляў у камандас, альбо як яна там, ну, карацей, Brothers in Arms, по-моему, так яшчэ называлася. Ну, карацей, ёсць аналагічная каманда, карацей, каманда з падобнай гульні, то гэта цудоўная прям камбінацыя і прям вельмі падрабязная. Я не чакаў, што яна будзе настолькі, яна замарочацца, тут яшчэ і сюжэт, нам здрадзілі, ну, як здрадзілі, нам папагражалі, і потым мы разышліся быццам бы, а потым прям на нас адправілі цягнік, забілі нашага камандзіра, і зараз мы новы шукаем, ну, карацей, прям жорстка. На Knights of the Old Republic 2 адпраўляецца 500, дзякуй вялікі. Я зараз яшчэ вам пакуль рыхтую, зараз будзе рулетанька. Дайце момант. Карацей, Last Train Home, я не чакаў. Я думаў, што, ну, тыпу, гульня, ну, як бы ок. То бок, ну, калі па скріншотах глядзець, то не можаш ацаніць механікі, а яна прям глыбокая. Яна прям глыбокая, нечакана глыбокая. Я чакаў значна менш ад яе. Значна менш. Вось, не только я думаў, што гульня херня, хутчэй за ўсё будзе. Не. Я просто чаканні былі не такія, ну, тыпу, сярэдненькая будзе нешта. Вось, але яна прям прапрацаваная, вось гэта ўсё і менеджмент рэсурсаў. Я так разумею, далей мы будзем клапаціцца аб цёплай вопратцы, замярзаць у гэтым цягніку, сачыць, каб у нас усё там было там выжываць, і баявыя сутычкі будуць бясконцыя. Карацей, гэта прям кайфова, і ты бачыш там літаральны шлях гэтага цягніка, і які яны плануюць сабе скрозь гэтую транссібірскую магістраль, і чакаецца прям цікава. Я такі вау. Я думаў, што яна, ну так, яна больш абстрактная, што ли, а яна прям падрабязная, у кожнай дэталі прям падрабязнасць, скілы у кожнага персонажа, трейты. Гэта яшчэ і Darkest Dungeon. Вось. Такая штука. Новая каманда дадалася, так. Піша ўсе гульні, на якія ў цябе закінута, і колькі ў цябе закінута. Так, дзе я там пераключаю вам паўгады сцэну. Ёсць гук, ёсць гук. Давайте я закіну. Так, тыц. Я перазаберу яшчэ раз вам спіс гулень. Так, ёсць. Добра. Дадаць гэта ўсё. Прыбіраем нашыя, па-першае, знешні выгляд змяніў. Давайте какая-нибудь... Пусть такая будет. Не, давайте вот что-нибудь.
Блин, якое выбрать? Ось такое давайте. Берем такую, и я приберу наши капы. Так, кап минус. Минус. Что я пропустил? Так. The Guild Cup. Так. Это Return to Moria тут не указано. Кап, это тінь кап. Подається. Ёсть. Усё. Добренько. Зараз перемешиваем. Это все у нас 96 гулень успейся. Отшмурить просто. Добре, що додали все ж таки новую фішку з покриху прибиранням тих гулень, за яких давно не голосували. Это файно. РФ, а ти першу частку Knights of the Old Republic проходив? Так, від початку до кінця 10-2-3 проходження у мене є. Гэта по типу скончених проходження, не початих і кинутих. Початих і кинутих може штук 10. Другую я тільки почав і одразу дропнув. Мне, наколькі мне спадабалася першая частка, настолькі мне не спадабаўся пачатак другой. Не таму, што там яна быццам бы тая ж самая, але першая яна нейкая такая больш казачная, добро са злом, там трошкі вось гэта павароты, а другая пачынаецца з такога, што мне ніводны... Ну, я тады пачаў, і гэта даўно было, я кажу пра падзеі 15 гадоў назад. Я пачаў, і я такі, мне не падабаецца ніводны персанаж тут. То бок, калі мы пачыналі першую частку, Басціла і вось гэты, забыўся, як хлопца клічуць, Басціла і вось гэты хлопец, яны персанажы, за якім мне было цікавей назіраць. І людзі, з якімі я размаўляў, мне было цікава з імі размаўляць. А другая частка, я такі, гэтая бабка мне нешта втірае, адразу гне сваю лінію нейкую, усе мудакі навокал. І я такі, а я не жадаю нейкую гісторыю казачную такую, ну такое. Вось. То бок сюжэт добра памятаеш. Я памятаю асноўныя твісты, я памятаю асноўныя як бы хады і лакацыі, але вось кожнага персонажа я не памятаю. Ось, зноў жа, гэта было тыпу 10-15 гадоў назад я гуляў на Old Republic, это было прям даўно. У другой частцы сюжэт мацнейшы. Бабка, дарэчы, на 10 з 10 як на мяне. Ну, я не ведаю, я меркаванне з першых дыялогаў зрабіў мне, я не можа быть, я тады чакаў, мне хацелася, можа быть, больш добрай казкі нейкай, чым шэрую мараль, вось гэта ўсё. Вы разумееце, пра што? Можа быть, у меня просто настрой не быў. І ў выніку я яе дропнуў, тым больш, што першая частка была, мела столькі пад канец тэхнічных праблем, і гэта яшчэ без патчаў тады ад фанацкіх патчаў, якія там пашыраюць, нават дадалі лакацыі нейкія, па-мойму, якія былі выразаны. Гэта з першай часткай, а з другой я такі, яна адразу выглядае як слабень, ну тыпу больш крываватая, чым першая, на мой погляд, ну чым пачатак першай, я такі, блин, далей будзе горш. Вось, мне таксама сюжэты персонажы болей у другой спадабаліся, але іх шмат часу трэба было, каб раскрыцца. Ну не, ну я разумею, то бок, можа быть, яна потым крутая, просто я тады дропнуў. Ну тыпу, я не пераадолеў. Выбачаюсь, мы затрындзеліся, давайте круціць рулетачку, давайте. Глядзім, во што... Гэта рулетка паказвае, во што мы будзем гуліць, во што мы будзем гуляць у чацвер на наступным тыдні. Круцім. Чат, гэта гульня наступная на вылет, каб вы разумелі. Яна павінна была вылеціць у чацвер наступны. Але яна перамагае, мы пагуляем у античэмбер. Па-мойму, калі я не блытаю, я яе нават прайшоў, калі я правільна памятаю. Мне яна спадабалася прям супер. Яна такая трошки псіхадэлічная, але яна, я не ведаю, я засеў і я заліп у ёй. Я по-моему, гуляў, калі яна выйшла. Так, по-моему, я і гуляў. Так, давайте. Я не ведаю, гук ёсць у вас? Гук ёсць. Я, по-моему, яе прайшоў, я сеў яе просто пагуляць, як левую штуку, і заліп, і нахрен яе просто прокладынуў, по-моему, калі яна выйшла. Яна візуальна трошки дзівосна, але становіцца больш дзівоснай з часам. Вось, і гэта пазл, ну, гульня пазл па сутнасці сваёй. Псіхадэлічны трейлер.
Але у яе значна больш, чым гэтая лесвіца, чат я адразу папярэджваю. Зараз я адзначу як пераможцу. Там нейкі прыкалдэсы з прасторай, можна змяняць прастору, змяняючыся гэты самыя аб'екты, карацей. Ну, карацей, там гэта тыпу і Blueprints, і гэты самы яшчэ да таго, вось гэты пазл гульні, яшчэ да таго, як яны былі прям папулярнымі. Гэта хутчэй портал такі, інді-портал. Блин, по ёй не скажешь, новость ты глядишь и такие охренейка. Я тупо из-за визуального стиля тады запустил и просто залип нахрен. Я гуляў, може 6-7 гадзін, пакуль я не прайшоў. Вось так я узахлёб просто. Перакінь тады, калі ласка, мои 1000 пунктаў з першай Knights of the Old Republic на другую. Зараз зраблю. Давайте античембер спачатку. Античембер адзначыць як пераможцу. Я віншую античембер. Так. Я реально думал, что, ну, типу, ну, вылетите, але не, вы глядите. Цудоўна. $128. Античембер. Яна перамагла з 1020 пунктаў. Перамагла яна сёння у нас. Так, і яна у нас пераможца. Цудоўна. Я яе адзначыў. Павінна быць ужо на месцы ўсё. Зараз я вам спіс яшчэ абнаўлю, які трэба сабе ўсё ж такі нейкую спрошчаную версію адзначэння пераможцаў зрабіць, каб менш часу займала. Зараз перакіну. Knights of the Old Republic шукаем. Котор. Блин, гэта пераможца, я не там шукаем. Котор. У нас першы 1000 пунктаў ад цябе Пурбай пераношу на Котор 2 The Sith Lords. Іткі нашыя. Ёсць. Цудоўна. Закінуў. Мне крыху складана асацыяваць сябе з галоўным героем у другой частцы, бо яна яўна ведае больш за мяне, быццам нам гісторыю сярэдзіны пачалі расказваць. Можа быць, у першай частцы з амнезія хоць і адбіты, ну такі вельмі збіты прыём, але ён вельмі дапамагае зразумець, што адбываецца і пазнаёміцца з падзеямі. Так, зараз у нас змяніўся у нас низ нашага спісу. Вось, і ўсё яшчэ у нас пакуль гульні за 1000. Вось, дарэчы, што паказнік, ну, я, канешне, разумею, што ён чысціцца спіс самага нізу з найменшай колькасці пунктаў і тых, хто у нас мае гэты самы божукна. Самага нізу, карацей, прыбіраецца спіс. І заўважна, што шмат якія гульні, то бок яны былі прагаласаваны, 1000 там і засталася. І на паўгады, нават больш, яны ні халеры не адбывалася з імі. Прычым адрозненне ад першай часткі у нас няма амнезіі, сама галоўная гераіня ведае болей гульца. Так, ну, як бы, чаму бы не, гэта можна, але, можа быць, я быў тады не гатовы разбірацца ў тонкасцях сюжэтных, і мне было млосна проста да гэтага. Такое магчыма. Так, аднавіць спіс. Ведае і хавае ад гульца. Вось гэта таксама трохі дзіўна, так, ты гуляеш за персонажа, які... Я не памятаю гэтага момента, каб вы разумелі, я нагуляў, можа быць, гадзінкі паўтары, дзве. Я выбраўся, я памятаю, што я выбраўся з там рудніка нейкага ў астэроідзе, гэта пачатак, по-моему, у другой часткі. Ты выбіраешся, дабіраешся да горада, і калі перада мной раскрыўся горад, я такі... Можа не, я не жадаю гэта далей лупіць, таму што горад яшчэ раскрылася, і там горад яшчэ такі змрочны, максімальна шэры, і ты такі, блін, канцоўка першай часткі гэта эпічная бойка на зялёнай абсалютна светлай такой яскравай планеце, і у мяне быў такі такое сабе у мяне было адчуванне.
Ось, але я зноў жа, я можа тады проста не жадаў нічога змрочнага, і мне час ад часу стамляешся ад гэтай шэрай маралі, калі прям шэра мараліць, ты такі, блин, а можна добрую гісторыю якую? Пра добрых людзей, якія змагаюцца са злом. Я разумею, што ў першай часткі там вось гэта павароты, але спачатку ты думаеш, што ты, тыпу, пазітыўны чал. Спойлеры. Я трошки, мне падаецца, зайшоў на гэта самае, за мяжу. Так, наберемся гранат яшчэ, нам спатрэбіцца ўсё. Мне падабаецца, як клас Райнхом прапрацавана. Любая граната, якую ты кідаеш, гэта вашыя прыпасы, ты ўсё лічыш. А, вы бачыце, блин, чат, я не змяніў вам гэта самае. Прашляпіла камамбер. Нічога, яму ўсё ў парадку будзе. Расплавіўся. Вадкі камамбер. Вы бачыце, я не пераключыў гэта самае менюшку. Так, мы можам прайсці вось тут справа каля нашага разбітага цягніка, альбо можам злева. Мне злева не падабаецца, там менш прыкрыццяў, пойдзем па правай боку. Скарыстаемся лакацыяй. Postaram se o to. Poslouchám. Podívám. Паліва. Супер патрэбная штука. Так, нам патрэбны скаут, разабрацца, што у нас адбываецца. Два чела там. Давайте. Так, там один ахоўнік, добра. Перасунемся трохі наперад. Мне патрэбны кулямётчык. У ідэале знайсці зону для кулямётчыка, дзе ён можа... Няма ніякай там гэтай трывогі, алярмы. А ты не адкалупаеш? Так. Невялікая праблема. Калі ён згарэў там прям то таксама як бы вырашаецца. Так. Мне патрэбны скаут. Было б няблага са скаутам, ну тыпу з той групай, якая патрулюе. Вось тыя двое. Я, можа быць, злаўлю іх на тым, што яны патрулююць, і дадам вось сюды вось гэта ўсё атрад. Вось сюды у траіх пасадзім іх. І кулямётчыка... Блин, давайте пачакаем их. Ладно, бяжым, хрен з ім. Бяжым просто на прорыв. Я поставлю кулемётчика, одразу буду раскладываться як мага хутчэй. Раскладываем кулемет. Пошла перестрелка, кулемет раскладены. Все, яны нічога не могли зрабіць нам. Далей. Так, каго заўважыў? Там ахова. Так. Незаўважна ідзем. Нам нельга, каб з лакацыі яшчэ панапрыбегалі паўсюль. Паліва. Зброя, набоі нашыя. Нам усё патрэбна. Мы зараз з-за таго, што зрубілі ўсе нашыя прыпасы, зараз прыйдзецца па новай увогуле планаваць усё нашы рацыёны, там усё астатняе. Вось так давайте поставім. Те, хто адстаюць, медыкі нам... У медыкаў, на жаль, па зброі няма нічога. Вось, таму там асцярожна. Адзін чэл вось тут назірае, так? І мне падаецца, я бачыў патрульнага дагэтуль, не? Калі ёсць, не ёсць... А, вось ён там прысядае проста, зразумеў. Добра, калі ён вось там будзе, то мы можам... Оп. Просто разгарнецца, ён стаіць тут. Зразумеў. Я просто ждаю яго ціха вынесці, пакуль ён будзе падаходзіць. Так. Я не ведаю, колькі ён там клупаецца. Давай паспрабую паспець. Толькі калі ласка, не разгарніць, пакуль я падыходжу. Оп. Мінус. Цудоўна. Там атрад наш не будем рухаць пакуль нікуды, няхай яны там будуць. Я прыпас толькі збяру. Так, там метал. Метал мне патрэбны? Давайте разведка. Двое глядзяць у гэты бок, і яны метал гэты бачаць. Добра. Яшчэ ахова каля цягніка ёсць невялічкая.
Kapitán Langer měl pravdu. Je tam vlak, který nás odveze do Vladivostoku. Měli bychom sehnat co nejvíc paliva, zatímco budeme čekat na zbytek legionářů, kteří jsou nasazení v Moskvě. Červení asi nebudú mať radosť, že sa im snažíme prebrať vlak. Tento raz sa ani nebudú obťažovať, aby nám povedali, že máme zložiť zbranie. Hledám kryt. Хутчэй за ўсё будем мець такую ситуацию, что нам патрэбна пачысціць тут, так правильно? Набрацца паліва і дачакацца падмогі. Povídejte. Добра. Dobře, jdu tam. Па-па-па-па-пам. Пакуль атрад, давайте атрад дзесьці схаваем, хоць дзе схаваем. Ось так яны там размесцяцца. Připravenější Скаут. už nebudu. Один Podívám скаут se, co сюды, tam je. а другі скаут будзе ў бліжні бой. Не, лепей давайте вось гэтага на разведку, ён больш павольны. Tak se podíváme, co tam je. Vaše rozkazy, Ano, pane. Пожадаю опасности прокрасціся яму ў спину. Podívám se. Там не будзе нікога? Nepřítel. Так, там ёсць ахоўнікі, але яны далёка. Яны могуць быць таксама патраляваць. Pane. Ладно. Спачатку разберемся вось з гэтым чалом. Потому что мне падаецца, ён не даходзіць далёка. Вось так. Подкрадземся. Але мне падаецца, я не паспею за ім. Я не паспею за ім, ён хутчэй рушыць, чым я падыходжу. Я наадварот, можа быць, з іншага боку падыду. Připraven. Tak se podíváme, co tam je. Připravenější už dle rozkazu. Здабыць паліва, добра. На From Dust адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. І гэта нагадваю, што у нас есть сістэма вылета зараз. І гэта значыць, што From Dust будзе абаронена ад вылету яшчэ на паўгады. Калі мы не зменім правілах, канешне. Вось, можа быць, потым зменім на паўгады, але я не ведаю, як хутка нас спіс будзе чысціцца і наколькі гэта актуальна. Вось. Але такія штукі, нават калі трохі закідваеце, гэта абараняе гульню надоўга. Я баюся. Так. Дачакацца, пакуль падтрымка прыбудзе. Адкуль вы ўзяліся? Дзе гэтая падтрымка? Яны тут. Vaše rozkazy? Так, божухна, тут да халеры чаго? Блин, нас так запаліць. Ай-яй-яй-яй. А вы можете не спаліцца, калі ласка? Ты, рывком сюды. Давайте распачнём страляніну, бо нас зараз накрыюць, таму што у нас падтрымка прыйшла і тут зараз пачнецца. Postarám se o to. Так, вы... Vaše rozkazy, pane. Так, вы мне патрэбны ўсе. Так. Я спрабаваў ціханька пазбавіцца ад ворагаў, але не. Трэба як мага хутчэй пераносіць юніты вось сюды. Postarám se o to. Усе у атаку, насамрэч. Просто як мага хутчэй, патрэбна падтрымка вось гэтым. Так, ты у нас. Перезарядка, так? Dám kryt. Rozkazy? Jdu do útoku. Так, пазбавіліся ад аднаго. Добра, ад гэтага таксама. Там яшчэ падыходзяць. Атрад гренадзір сюды. Rozhodně ne. Чаму не можаш? Хутчэй. Так, Povídejte. вы ўсе бяжыце сюды. Tenhle je můj. Так, сюды. Dám kryt. Усіх у гэта сам пасадзіць. І кінуць гранату. Пайшла граната. Яшчэ новыя ворагі, дзе? Ззаду падыходзяць. Трэба адводзіць скаутаў. Мы займем гэтую пазіцыю, будзем адстрэльвацца тут. Так, ад гэтых пазбавіліся. Добра. Кулямётчыкаў перасунуць у гэты бок. Гренадзір таксама. Vidím nepřítele. Яны пераследуюць нас, так? О, вось яны ўжо ідуць. Скаут прям на іх выбягае. Добра, бяжы просто перад імі. Пакуль яны зразумеюць, што адбываецца, можа быць, ён дабяжыць. Так. Jsem připraven. Мне патрэбны... Так, мне патрэбна кагосьці палячыць? Не, пакуль не патрэбна. Хаваем.
на усялякі набыць чырвоны датнічак. Не, вы запомнілі правіла, карацей. Падыход такі, што там могуць быць складаныя правілы, але вам максімальна простыя правілы для карыстання. То бок для вас, па сутнасці, накідвайце на гульні, якія падабаюцца, і вашы пункты, калі нават гульня будзе закінутая, пункты вам вярнуцца у іншыя вашыя жа гульні. А калі вы ўвогуле забілі галасаваць, то праз паўгады на якую-небудзь іншую гульню адправіцца. Вось. Вось яна логіка. Адпраўлю медыка збіраць припасы. Нам патрэбна больш. Změním pozici. Яшчэ падыходзіць новая хваля. Do krytu. Podíváme se, co je uvnitř. Так, а вось гэтыя, калі якія падыходзяць, яны падыходзяць з неўдалага боку. Я не магу ад іх абараніцца. Poslouchám, pane. Давайте вось так поставім. Kryt. Так, медик, калі ласка. Я спадзяюся, гэтага медика у пастку не зловяць. Так, добра. Jdu tam. І зараз забіраю паліва. Pane, Ты скаут, стань вось тут. rozumím. Збіраем яшчэ паліва. Rozkazy. Ёсць. Захапіць агнік. Яшчэ бы добра было бы паліва, канешне, дадатковага здабыць. Яшчэ паліва ёсць. Vlak je náš. Ať všichni nastoupí a vyrazíme. Rudí to tak nenechají. Так. Калі ласачка, ёсць. Яшчэ 10, нам любое паліва, якое мы забяром з сабою, любыя припасы, якія мы зараз забяром з сабою, гэта вельмі каштоўная штука. Vidím nepřítele. Так, дзе там? З іншага боку тэхніка падыходзіць. Zaujímám. Я спадзяюся, што мне атрымаецца абысці і падабраць яшчэ припасы, але як толькі я побачу хоць якую пагрозу, я разгарнуся. Так, ты, калі ласка. Poslouchám. Nepřítel. Можа быць, схавайся вось Se так. někam schovat. Добра было б... О, блин, медик. Медик нарвалася. Rozkazy? Ano, pane. Rozumím. Беги. Добра. Мы просто садимся на цягнік, у нас няма магчымасці взять яшчэ. Усе. Просто усе на цягнік. Тэрмінова. Ты выбірайся з цягні... Пакінь? Не разгарнуць. Спыніцца. Ты можешь пакінуць яго? Вось тут вось. Не. Ты, калі ласка, выйдзе з пазіцыі стралка. Вось оно. Poslouchám, pan, dle rozkazu. Усё. Падмацаванне усіх сабралі. Ёсць. Пакідаем місію. Ну, такое сабе. Мы згубілі камандзіра атрада, знайшлі яшчэ аднаго лейтенанта, які чакаў нас тут і спрабаваў дамовіцца, каб нас мы спакойна маглі перасунуцца да Владзівастоку, ну, то бок каб нам гарантавалі бяспеку. Але, я так разумею, дамовы пайшлі не па плану. Так, яшчэ медалькі можна панакідваць. Табе хопіць на новый ўзровень? Не хопіць. Давайте Альфреду Краусу дадзім ўзровень вось гэтай Альжбете. І трэцяя медалька засталася. Давайте кулямётчык яшчэ раз. Вось, кулямётчык просто прям моцны у нас. Вось Руді не здагадаўся сказаць. Ай, запомнілі вы правілы, не друце галавы. Не, ну тыпу, я разумею, што ў Рудзі гэта шмат гэтага самага, шмат правілаў, у якіх вы павінны прям удзельнічаць. У мяне механізм, які прыбірае тое, што на што падзабілі. Ну, просто ведаеце, што гульню, на якую забілі больш за паўгады не галасавалі, альбо закіньце, і тады яна будзе абаронена, альбо, ну, забівайце на яе далей, яна нормальна. Окей, яно там на той разлічана, што гэта такая пасіўная прычосавалка нашага спісу, таму што у нас разрастаецца хвост у яго. А кожная даданая гульня вось такая і не выйграная, яна просто вісіць грузам і зніжае верагоднасці для іншых гулень для перамогі. А па сутнасці я нагадваю, што гэта сэнс таго, каб паказваць, што вам цікава вось у гэты пэўны момант. Калі яно, ну, не прям зараз на заўтра, а па тыпу агулам, каб я разумеў. Вось, і атрымліваецца, калі за гульню не галасаваць больш за паўгады, гэта значыць нікому ўжо не цікава паўгады як. Ну, тыпу, нормально. Мув семантика дадасться. Мув команда падымае шмат пытанняў. Ну, тыпу, я кажу, пакуль пра гэта давайте не казаць, гэта толькі ускладняе меркаванне.
Так, падзеі ў Маскве забралі жыццё майора Газдзіка і шмат нашых бравых легіянераў. Марозаў, атака Марозава не будзе выбачана. Аднак прыбыццё капітана Лангера і яго атраду дапамагло нашай маралі. Не ўсё згублена, наше падарожжа працягваецца. Калі мы даведаліся, што майор Газдзік памёр, чэхаславацкае часовае кіраўніцтва адправіла загады з тваім падвышэннем з капітана да майора. Это не то, як ты чакаў, што ты падымешся ў рангах, але вось як ёсць. Адказнасць за тое, каб кіраваць салдатамі да Владивостока, зараз ляжыць толькі на тваіх плячах. Салдаты добра ўспрынялі новага камандзіра, але капітан Лангер падаецца трошкі аддаліўся. Незалежна ад гэтага майор Газдзік давяраў Лангеру, каб ён быў яго дарадцам, і так жа сама будзеце і вы. Так, і былі салдаты, якія далучыліся да нас, новыя салдаты. Гэта прям вялікая колькасць салдат. Мы частку згубілі, частка засталася, там паглядзім. Будзем зараз разбірацца з тымі, хто ў нас ёсць. Але ж мы ведаем, што ён кніжачку завёў, каб самому не забыцца. Ну, у мяне моя кніжачка гэты бот, я сам магу трошки падзабываць, як там асабіста зараз, калі ускладніліся правілы, я магу штосьці падзабыць, і мне патрэбна паглядзець у бота. Будзе там праз паўгады, я думаю, я буду падглядаваць у бота, каб узгадаць, што я там панарабіў, як яна працуе. Так. Ještě kacenky. S naším velícím důstojníkem jsem se poprvé potkal v Moskvě. Bylo to v předvečer revoluce a město bylo plné strachu z občanské války. Rudí vydali ultimátum, které vedlo k násilí. Přišli jsme o majora Gazdíka i spoustu dobrých vojáků. Československá legie byla vnímána jako hrozba, protože jsme byli profesionální armáda bez jasné příslušnosti. Chtěli nás odzbrojit, zadržet. A kdybychom se bránili, měli nás zabít. Jenže nás krvavé záležitosti té cizí země nezajímaly. Chtěli jsme jen bezpečnou cestu z Ruska. Do naší nové republiky. Domů. A v skutku, tohle byly naše rozkazy. Dostat se vlakem do Vladivostoku a nalodit se na plavbu domů. Překvapilo mě, že mi neřekli, abych tohle tažení vedl. Navzdory mým zkušenostem z pole. Místo toho jsem byl pouhým poradcem a pobočníkem našeho velitele. Bylo to neslíchané. Ale tehdy jsem neměl žádný dobrý důvod pochybovat o naší prozatímní vládě. Z Moskvy jsme utekli živí jen o vlásek, ale podařilo se nám zajistit obrněný vlak na naši dlouhou a náročnou cestu. Ten Langer быў не задаволены тым, што па сутнасці не яму аддалі кіраўніцтва атрадам, ось, і пакінулі ўсё роўна ў ролі дарадцы. Вось такая штука. Але вось мы шлях праехалі да Москвы і зараз далей наступны горад Пенза крупную. Так, дадаліся салдаты, вырашылі, карацей, першая частка скончана, першы акт. Гэта, па сутнасці, толькі пачатак, як вы бачыце, нам перад намі далёкі шлях яшчэ наперад, і пасля Пензы у нас будзе нават, я так разумею, выбар, куды ехаць. Альбо ў Казань, альбо ў Самару. Добренька, працягваем. Першы дзень пры дыстанцыі 287 кіламетраў. Скончылі мелкія квесты. Солдатов собрали. Majore, informovali mě o vašem povýšení. Já jsem kapitán Langer. Můj služební záznam si můžete přečíst později. Přiřadili mě k vaší jednotce, abych vám dělal pobočníka a mohu-li být smělý také poradce. Takže přišly nám rozkazy od prozatímní vlády Československé republiky. Chválí naši hrdinskou oběť na východní frontě, která pomohla zajistit nezávislost naší nové republiky. Rusko se však oficiálně nachází ve stavu občanské války a naši staří váleční nepřátelé zatarasili všechny přímé cesty na západ. Abychom se dostali na západ, musíme jít na východ. Tímto obrněným vlakem. Z Moskvy přes celou Sibiř do Vladivostoku, kde dokončíme naši evakuaci přes moře. Navíc nám nařídili neplést se do konfliktu mezi rudými a bílými. Máme zůstat neutrální a nechat ruský lid, aby si své záležitosti vyřídil sám.
O tom, jak máme zůstat neutrální, pokud by na nás zaútočili, nepadlo ani slovo. Na papíře to určitě vypadalo dobře. No nic. Čeká nás dlouhá a náročná cesta. Měli bychom okamžitě vyrazit a stavit se v penze pro další rozkazy. Ось, ну, па сутнасці, як бы ўжо гэта было прагаворана некалькі разоў, але мэта выбрацца з краіны просто таму, што мы не можам рушыць на захад, таму што нашыя ваенныя ворагі там усё яшчэ на фронте гэтым ёсць. І каб трапіць дадому, нам па сутнасці патрэбна праехаць скрозь усю Расею і дабрацца да Владзівастока, і на Владзівастоке на караблях ужо атрадам трапіць, плыць дадому. Такое вось доўгае падарожжа. Хуткае адступленне з горада патрасло ўсіх. Аднак новы камандуючы афіцэр, як новы камандуючы афіцэр, у вас няма роскашы быць шакаваным. Капітан Лангер, хто быў назначаны як ваш дарадца, ведае гэта вельмі добра і не губляе часу, каб увесці вас у курс спраў. Капітан Лангер: майор, нам трэба адправіцца ў Пензу для наступных загадаў. Трапіць туды будзе праблемай у гэтым разваленым цягніку, але першы лейтенант Свабода можа паклапаціцца аб атрадзе і лагістыцы. Власцібор Свабода: з усёй павагай, майор. Калі вы дазволіце, нам патрэбна зараз сканцэнтравацца на тым, каб атрымаць ежы і падтрымаць мараль солдат. Пасля таго, што здарылася, мы сустракаем, перад намі стаюць вельмі складаныя задачы. І з запасамі, і з пустымі запасамі цягніка і без шпітальнага, вагону, я нават наконт гэтага не ўпэўнены. Так, гэта будзе складана, кажа капітан Лангер. Але я веру, што вы дасведчаны што наш дасведчаны новы майор дасць рады з вашай дапамогай, першы лейтенант. Наступная наша праблема — гэта чырвоныя. Яны дакладна далі нам зразумець, што яны будуць страляць першымі і толькі потым будуць задаваць пытанні. Справаздача. Шпітальны вагон знішчаны. Каб лечыць вашых салдат, вам прыйдзецца спадзявацца на прадметы і на лекараў, якія могуць пажадаць дапамагчы вам за кошты на некаторых станцыях. Знішчаны вагон артылерыі. Удар артылерыі больш недаступны ў місіях. Крытычны недахоп рэсурсаў, паліва. Вам прыйдзецца сабраць альбо здабыць больш. Я толькі накупіўся там рэсурсаў, і грошай стала менш. Шмат чаго згубілі. Па сутнасці, можна сказаць, софт-рэсет у гульні адбыўся. Вось наш шлях, наступны наш прыпынак Пенза, і вось нам прыйдзецца праехаць гэтае ўсё, прям усё. Егор'еўск. Так, тут ежу можна будзе набыць. У Каломне, а у нас нам хопіць да Каломны паліва. Калі мы будзем проста ехаць, нам хопіць нават амаль да Рязані. Так, нам да Рязані хопіць спакойна. Дайце-ка момант, там Люцьк нешта робіць. Што гэта за кадзімовскае імя? Ты пра Свабоду? Гародна, Зарайск, і там возера яшчэ. Нам спатрэбіцца ежа, вось з ежай, дарэчы, у нас ежа толькі на дзень. Я прапаную прыехаць вось сюды і зрабіць прыпынак. Мы можам, у прынцыпе... Давайте вось тут зробім прыпынак. Можа быць, нам можна будзе набыць ежы... Стан увогуле. 2 параненых солдата, прям моцна параненых. Нам патрэбна дапамога лекара. Адправімся ў Егор'еўск. Нам спатрэбіцца там дапамога. 10 пад дэпрэсіяй, хворыя ёсць. Добра, а ці патрэбна назначыць кагосьці на розныя пазіцыі? Зараз разбяромся. Так, у нас тут смены ёсць. Депрэсія, добра, адпачываюць. У нас тут толькі, у нас няма нічога, акрамя проста вагонаў, у якіх можна размясціць салдат, больш нічога. Проста вагоны.
І пры гэтым там, як вы бачылі, яны не тое каб жылыя, то бок гэта па сутнасці проста звычайныя вагоны, проста ну, грузовыя, якія абарудаваны, крыху яны абставілі там сабе стол зацягнулі туды і зброю расклалі, то бок нічога такога, ніякага камфорту абсалютна. І адзін з такіх жа пераабарудаваны пад склад. Што у нас па ремонту? Ён цэлы, я так разумею, поўнасцю адрамантаваны. Усё поўнасцю ў добрым стане, але ремонтаваць нам прыйдзецца кагосьці назначаць на ремонты. Властибор свобода. Так. Давайте, карацей, вось сюды адправімся. Я назначу гэтую кропку для падарожжа. Цягнік адпраўляецца. Не, я не отправился, что зараз отправляется. Отправляется тягник. Я, калі буду приезжать, выеду с городу. О, вітаю. Вітаю деда Максима, вітаю усіх. Я зараз гуляю у Last Train Home. Мы легіон, карацей, чехословацкі легіон, які едзе на сваім цягніку. Спрабуе прабіцца скрозь рэвалюцыйную Расею, каб дабрацца да Владивостоку і ўплыць дадому. Вось гэтым мы займаемся зараз. У нас не хапае нічога, гэта адначасова, гэта гульня, гэта адначасова Frostpunk, Commandos і Darkest Dungeon. Вось такая камбінацыя цікавая у сеттингу рэвалюцыйнай Расіі. Я думаю, адпраўлю атрад зараз. Апгрейды карабля. Пакуль вы сядзіце, назіраеце за жахамі Москвы, якія знікаюць па-за гарызонтам, и вы оцениваете ваши новые отказности за то, что вы отказываете, карацей. Капитан Лангер наближается до вас з зацікаўленасцю аглядаючы вас. Вельмі нечакана ён пачынае размаўляць з вами мяккім тонам. Як вы можете зразумець, у гэтага цягніка шмат чаго не хапае. Ён рушыць нас наперад, але гэтага не хопіць надоўга. Нам скрозь зіму яшчэ прыйдзецца прабірацца. Да, і скрозь Сібір і зіму. Так. Калі коротка... Так. Калі коротка, нас будзе больш, нам спатрэбіцца больш месца. І што больш важна, цяпла. Каб набраць як мага больш людзей, як мы можам, нам патрэбна павялічыць колькасць жылой прасторы, не улічваючы яшчэ аб уцяпленні, абагрэве і уцяпленні. Я вельмі, я крайне рэкамендую не перасоўвацца скрозь Сібір без ацяплення. Вагоны для грузаў, якія спатрэбіцца палепшыць. Перад намі ляжыць доўгая дарога і добры запас рэштунку ресурсаў, гэта вельмі крайне важныя. Такім чынам мы можам падумаць аб тым, каб узмацніць нашы вагоны. Гэты цягнік у жудасным стане, і не можам чакаць, што чырвоныя дадуць нам проста так праехаць. Гэта толькі залежыць ад нас, каб мы скарысталіся як мага лепей скарысталіся сітуацыяй. Так што падумайце над гэтым, майор. Вітаю, паладзін, вітанкі. Вітаю ўсіх вас. Вітаю ўсіх рэйдераў. Мы прабіраемся скрозь... у меня в атраде нейкая жесть адбываецца, так? Я магу адправіць зменшаны атрад, не можна адправіць. Нельга некаторых. Добра, давайте ў вёску адправім пагандляваць. Нам патрэбны людзі з падыходу... Блин, там яшчэ паляпшэнняў. Давайте так, пачакайце па парадку. Нам патрэбны нашыя салдаты, так? Па ролях гэта ўсё добра, але мне патрэбны салдаты, якія атрымалі падвышэнне. Так? Вось гэты атрымаў падвышэнне. Так? А дзе кіраванне ім яшчэ? Не? Дзе? Я памятаю, што можна было... Блин, я тут менюшек, конечно. Вось атрады. Не, гэта не яно. Упс. Можна яшчэ дадаць людзей у гэты атрад. Блин, будзем зараз карацей рыхтаваць. Нам спатрэбіцца два атрады, адзін на замену другому. Чай за ўсё, так? Апгрейды цягніка. Аміна, добра. А дзе салдат это? Вось гэта, і паляпшэнне дзе зрабіць. Вось оно, вось я гэту менюшку шукаў.
Так, ты у нас. У цябе воля упала, таму што дэпрэсія. Добра. Гэта у нас хто? Гэта скаут. З моцнай траўмай. Моцная траўма. Мінус 2 здароўя ў гадзіну. Можна даць яму водкі. Даць... Блін, гэта ўсё не дае. Стымулятары. Мараль можна атрымаць за гэта. Просто яго здароўе просто ні аб чым абсалютна. Ён рэальна у траўме. За ім прыглядаюць, але гэта прям... Так, калі здароўе дасягне 45%, ён... Давайте здароўе, вось гэта. Вось. Зарабілі гэта, ён хаця бы трошки палечаны, так? Так, гэта просто хворы. Хвароба пройдзе. Хвароба сама по сабе пройдзе і перажыве. Гэты... О, падвышэнне. Так. І гэта таксама. Таксама атрымалі падвышэнне. Я зараз гэта буду разбірацца потым. Спачатку. Крытычных траўм больш ні ў каго няма. Не, больш ні ў кого няма крытычных траўм. Добра. Тады, тыя, хто у нас з падвышэннямі, вы пункты вам патрэбна назначыць. Магдарена Замецка. Нам патрэбна табе... Давайте усім... Я просто базова... Так, медыку. Медыку інтэлект. Мы ж, па сутнасці, медыка не накидываем кудысьці ў небяспеку. Так? Так, што яго? З гумарам... Вера монархістка. Гэта будзе ўплываць яшчэ? Ёсць монархісты, рэлігійнікі. Пожухна. І гэта будзе дакладна потым. Нацыяналісты. Гэта будзе потым, мне падаецца, прям граць нам у плюс альбо ў мінус. Так, мне патрэбны медыкі і медыкі з інтэлектам. Так, добра, Альфред Краус, ты у нас хто? Асноўная твоя роля скаут. Крытычнае здароўе, так, эфектыўнасць працаўніка, хуткасць перазарадкі, харызма нават. Ну такое пакуль. Я возьму спрытнасць. Няхай гэта будзе ў скаута. Можна ролі, дарэчы, дадаткова выдаваць, але я пакуль баюся выдаваць ролі. Мне насамрэч не хапае роляў. Мне на цягніку працы не тое, каб шмат, але мне няма крытычнай неабходнасці ў ролях розных. А што гэта вось адзначае? Я тыпа магу прыбіраць, можа быць, штосьці? Просто вось гэта блакітненькая, добрае сэрца і хаатычнае. Я магу гэта прыбіраць за што-небудзь? Мне падаецца, не. Добра. Альжбета, выбіралова. Добра. Ёй інтэлект таксама разганяем. І ролю дадатковую. Ну, ролю доктара у яе ўжо ёсць, там пакуль нічога з гэтым рабіць не будзем. Што-небудзь яшчэ? Вось ты у нас застаўся. Ты у нас хто? Ты у нас гренадёр. Гренадёр гранаты дакладна, вось гэта. Фітнес. Каб далёка гранаты кідаў. Дыстанцыя гранат. Цудоўна. Добра. Дзе? Назад гэта вось усё. Это у нас все закрываем. Разобрались трошки з ролями. Мне патрэбна адправіць атрад, які пойдзе ў вёску. Атрад гэта можа нават адправіцца, як ёсць. Некаторыя салдаты маюць статусы, якіх яны не могуць... вось гэтага нельга адправіць. Это солдат не готовы до бойки. Блин, почакайте-ка. Блин, тут столькі ўсяго, это просто жесть. Я трошки губляюся. Давайте, вось знову солдаты. Нет, вось гэта дзесьці. Вось, дэталі солдатаў. Я магу яшчэ здольнасці навешваць, розныя перкі, розную зброю. Усе набоі лічацца розных тыпаў, яны ідуць розныя тыпы зброі. Мне патрэбны розныя ресурсы, там набор ресурсаў, бачыце зверху справа? Вось, прям не халеры сабе. Так. Гэта можна тут не задумваючыся раскідаць. Гэта пасіўка падвышае абарону, калі кагосьці стабілізуе. Добра. Гэта таксама. Небяспечны розум. О, гэта салдат выкарыстоўвае інтэлект, каб наносіць больш пашкоджанняў. Цікава. І гэта грэнадзёру ідзе. Добра. І міну можа грэнадзёра зараз ставіць. Цікава, цікава, цікава.
Где там наш... У нас быў самы круты, карацей, чел, які кулямётчык, так? Але мне падаецца, ён зараз... Вось он. Мне падаецца, гэта ён і ёсць. Так, просто у яго новага ўзроўня няма. Ладно, потым з ім будем разбірацца. Зараз, калі ласка. Отправить отряд. Не могу отправить гэтага. Так. Давайте... Мне просто ў вёску, я не ведаю, там просто можа быць і сустрэча военная, і можа і не. Рена яго ведае. Добра, давайте отправим тых, каго можам. Я новы атрад зараз фармую. А, гэта ўсе новенькія. Ён займаецца зараз іншымі рэчамі на цягніку. Вось гэтыя занятыя па сутнасці ў нас. У нас просто салдаты выконваюць адначасова розныя ролі. Блин, я вельмі спадзяюся, што гэты атрад не сустрэнецца ні з кім. Вось, атрад номер 2, гэта новенькія ўсе. Яны будуць пакуль дадатковыя рэчы выконваць. Не такія прафесійныя. Вось іх адправім. Яны аддзяліліся, пойдуць у горад. І атрад першы, я можа быць таксама у гэты горад. Не. Альбо ежы набыць. Ежы мне хопіць на дзень. Так, калі вы читаете скрыть ваши справаздачы, вы заўважаеце пляму крыві альбо другую на паперах. Вы глядзіце, адкуль яна з'явілася, і вы заўважаеце кроў, які ідзе у вас з-паз ногцяў. Блин. І да вас вам становіцца зразумела. Вы часалі сябе ўжо некалькі гадзін. Вы заўважаеце сып на ваших руках, на ваших падмыхах і гэтых. Кипс, забылся. Так, до вас подходит лекар. Скэбіс. Я не ведаю, что это за хвороба. Віншую суполцы. Віншую суполцы за ладіскек. Я нават здзіўлены, што толькі зараз. Так. У нас мало шансаў пазбавіцца ад яе, улічваючы нашу сітуацыю. Мы можем штосьці... что-нибудь зрабіць, каб з гэтым... Мы можем что-нибудь зрабіць, каб ад гэтага пазбавіцца. Блин. Аддраіць увесь цягнік. У нас ёсць варыянт аддраіць увесь цягнік. У нас ёсць спаліць усю вопратку і ўсё, што, ну... І ўсё, што нам, ну, можна пашкодзіць. Мы просто не можам з хваробай перасоўвацца далей. Мы просто памрэ... Ну, тыпу, мы не боездольныя адзінка будзем тады, мы просто памрэ па дарозе. Альбо просто вытрымаць скрозь гэта. Вытрымаць мы таксама не можам. Абсалютна немагчыма. Аддраіць, карацей, увесь цягнік. Уся вопратка, усе сябялізна і іншы тэкстыль, які знайшлі ў цягніку, былі сабраныя і вымытыя. Шмат намаганняў было патрачана, каб высушыць і вылезаць кожную паверхню. Так. Цягнік амаль без плям, і салдаты, не гледзячы на тое, што яны стаміліся і замёрзлі, вельмі ганарацца сваёй працай. На жаль, падтрымліваць гэты ўзровень гігіены будзе складаным, так што яны раней ці пазней вярнуцца. Але гэта пакінуў добры настрой. Роста. Угу. Добра. Так, у нас упало здароўе некаторых салдат пасля гэтых падзей, але мараль паднялася ва ўсіх. Стаміна упала ва ўсіх просто прям жорстка. Так, добра. Мы зробім прыпынак тут. Наш цягнік стане. Нам патрэбна, можа, сабраць першы атрад яшчэ, які часткова толькі можа дзейнічаць. Збіраем першы атрад, мы з яго выкінем двух персонажаў. Я магу у вас прыбраць? Статус знікае, калі... Блин, ну так давайте лячэннем на гэтым карыстацца тады. Я просто не ведаю, як мне здароўе падае, стаміліся, пораненыя. Так.
Просто лячэнне ў мяне абмежаванае вельмі. Я могу, конечно, 2 яшчэ скрысаць, але мне толькі 2 застанецца. Калі у нас будзе сутычка, то будзе праблема. Пом-пом-пом-пом. Пом-пом. Як так? Що нам робіць-то? Я просто хотел бы одночасово отправить 2 отряды. Хотя бы, ну, нават калі не ў вёску вось гэту маліну, то хотя бы у лес куды-небудзь такое. Так, амуніцыя ўжо зразумеўся я поўнасцю. Ежа нам патрэбна, ежа таксама не хапае, на дзень толькі хопіць. Просто яны не лечацца, гэтыя салдаты не вылікуюцца ніяк. У іх просто няма магчымасці такой. Так, вось яны двое параненых, так? З-за таго, што яны параненыя, з-за таго, што яны не выспаліся, гэта ўсё, канешне, хрень. Ім бы адпачыць. Я жадаю іх прыбраць атраду. Як мне кантраляваць атрады? Вы. Вось яно рэдагаванне атраду. Прыбіраем пакуль хворых самых. Блин, як цябе прыбраць? Вось, раз. І яшчэ адзін з траўмай быў у нас. Вось гэта. Усё. А двое, гэты атрад адпачывае, але яны... Ці могуць яны адолець пайсці да возера хаця бы? Там ежу здабыць. Давайте до возера отправим отряд 1. Нехай. Яны, конечно, стомятся, але поглядим. Я, может быть, крыху проеду наперед. Мораль і мораль команды. Так. Трэба утрымліваць мораль, каб яны не дезертавалі. Гэта мае сэнс. Трэба ўсё гэта ўлічваць. Стан у нас вельмі дрэнны. Типу, пасля Москвы там нам раздзяўбалі папярэдні цягнік поўнасцю ўшчэнт просто. Салдаты стомленыя, здепрэсаваныя, ёсць параненыя, і ў нас няма дзе іх лячыць, няма нічога. Калі папярэдні быў баявой адзінкай цягнік, то гэты просто звычайны цягнік. Літаральна. Просто прям звычайны. Так, адзін атрад прыйшоў. Яны там будуць рыбаліць яшчэ 2 гадзіны. У Егор'евск прыбыў атрад таксама. Гандаль. Што ў нас па тканіне? Тканіны, падаецца, нармальна. Раслін і лекаў мала. Блин, нам бы наборы рэальна. Вось гэтыя. Просто травы не ўпэўнены. Нам травы нейкую пэўную колькасць нам спатрэбіцца, так? У нас есть толькі 1900 золотых. Таму давайте нейкую пэўную колькасць давайте наберомся. На 400 накупімся там прыкладна. Яны нам спатрэбіцца, то бок 46 травы гэтай і набор. Адзін набор 250 да халеры прям. Давайте 2 наборы. Ось так. І вы як атрад, вы атрад даволі бадзёры, так? Давайте отправим сюды вось гэты другі атрад. Няхай яны ў лес адправяцца. Яны здабудуць трошкі дрэва, я не ўпэўнены. Выкарыстоўвацца для ремонта і апгрейда цягніка. Можна выкарыстоўваць для крафта і даследаванняў. Калі патрэбна, можна разабраць на паліва. Блин, а было ж даследаванне, так? Мне сказалі, што ў мяне ёсць даследаванне. Дзе іх рабіць-то? Апгрейды, так? Гэта вось оно, ці не? Во, можна... Вось яны пайшлі апгрейды, трэба было адразу адпраўляць. Я нешта... Больш прасторы нам пакуль хапае. Давайте жылыя адсекі, каб яны адпачывалі лепей, таму што гэта комфортнае жытло. Пачаць перабудоўваць. Вось тут мы займемся гэтым. Працаўнікі вольныя ёсць? Хто-небудзь, хто яшчэ не зусім траўмаваны. Так. Давайте вось гэтага. Эфектыўнасць. Ты пойдзеш. Блин. Ён заняты. А як даведацца, што ён заняты быў ужо? Ага, усё зразумеў. Кіраваць, это ўсё занятое. Это у нас параненыя ўсе. Так, добренько. Давайте вось гэтага Альфреда Кранца. Ён... У нас не хапае дрэва.
Ён будзе 6 гадзін гэта рабіць з тым з той хуткасцю, якую робіць, але і рабіць ён не можа. Таму што дрэва не хапаем. Тады не дазначаем яго, просто прыбярэм. Будзем чакаць, пакуль вернецца хоць хто-небудзь. Адзін з атрадаў, мы назначым іх. Цудоўна. Яны зараз на возеры, з возера вярнуцца. Опанькі. Так, що? У нас скончылася. Не, яны не скончылі. Пачакайце, а чаму мне паказвае? Таму што яны да леса дайшлі гэтыя чалы. Дакладваю, маёр, мы знайшлі і павалілі некалькі дрэваў. Добра, цудоўна. Гэтага хопіць на адзін апгрейд. Гэты атрад тады вяртаем назад. Ідзіце дадому. Так, і тут таксама скончылі. Справаздача ёсць. Налавілі рыбы. Ежы на дзень яшчэ здабылі. Так, вы адпраўляйцеся дадому таксама. Трэбна адпачынак. Як толькі адзін з атраду, ну, мне патрэбна абодва атрады, зараз буду назначаць кагосьці на працу. Трэба хаця б адзін вагон палепшыць умовы для жыцця. Так. Апгрейды. Вось ты. Добра. І на гэта назначаем людзей, якія не вельмі стаміліся і могуць яшчэ працаваць. Так, это у нас самыя пашкоджаныя, стомленыя людзі. Гэта салдат, але ён можа. Так, ад атрада 1 на апгрейд, ад атрада 2. Добра, няхай гэта і робіць. Здепрэсаваныя, стомленыя. Таксама з атрада 2. Атрад 2 трошки расфармуем, каб яны займаліся працай. І ты у нас. Давайте таксама няхай. Трохі папрацуюць. За гадзінку мы трошки палепшым гэты вагон. Гэта паралельныя... гэта не адно альбо другое, гэта якасць жытла, але мы можам пашыраць яшчэ і памеры. Добра. Уцяпленне, трываласць. Умацаванае шасі. Максімальная трываласць падвышаецца. Менш шансаў пашкоджання атрымаць, больш добрыя матэрыялы і металёвая абарона. Колькасць пашкоджання ўнутры цягніка. Будуць бойкі каля цягніка, прям, ну, лагічна, ў прынцыпе, не ведаю, чаго я чакаў. У нас хопіць дрэва. Так, паляпшэнне адправілася, ёсць. Умовы адпачынку палепшыліся. Падвышае здароўе і мараль, якую вяртаецца на 1 у кожную гадзіну. Калі салдату тут пачывае, то бок умовы жыцця сталі трохі лепей. Так. Давайте і гэта тады паляпшаць. У нас хапае яшчэ на 2 паляпшэння нават. Не на 1 паляпшэнне. У нас тканіна скончыцца раней. Давайте вось гэта. І хто у нас? Самыя 104, але стомлены. Не, няхай пачуваюць. Актыўнасць 51. Таксама стомленыя. Гэта з траўмай, але не такі стомлены. Так, давайте вось гэтыя. Альфред Краус. Вось ты. Не, Стокінг няхай займайся тым, чым займаешься. За припасамі просто праглядаць, хтосьці павінен. Так, вы. І ўсё. Так, гэта назначылі, так. Яны будуць... Ўсё, добра. Няхай займаюцца гэтым. Я назначыў, яно пачало? Пачало, пытаецца. Так, усё пайшло. За гадзінку мы яшчэ адзін вагон палепшым. Умовы жыцця будуць трошки лепей. Тканіна адзіная няма, абсалютна. Потым яшчэ, можа, нагандлюем, але трэба рушыць далей, мы не можам тут надоўга заставацца. Тут павінна быць сістэма яшчэ пагрозы, тыпу, калі мы доўга на адным месцы стаім і, ну, на тэрыторыі нейкай знаходзімся, мы прыцягваем увагу занадта моцную, і трэба валіць адсюль. Так, Калом на бліжэйшы горад. Даем нам хопіць гэтага самага вугля, але далей яшчэ мы можам быць насамрэч на тым вугле, які ёсць. Мы даедзем да Рязані. Так, я уже казаў, мы до Рязани доезжаем нормально, а далей уже под пытанием, так что придется подумать яшчэ. Что там думать? Адзінае, што мы будем хутка скончваць, потому что мне патрэбна, як я уже казаў, сёння трошки менш буду гуляцца, бо патрэбна яшчэ і перад працай трошки падрыхтавацца, у мяне ёсць справы. Так, гэта прыбралі.
Цудоўна. Працаўнікоў у нас усё. Салдатаў вельмі абмежавана у нас. Дарэчы, колькі у нас па месцы? У нас ўсё месца ў вагоне занятое. То бок нам патрэбна рэальна павялічыць колькасць жылых месцаў, калі мы жадаем яшчэ солдат наняць. Гэта будзе прям складана. Так. Мне падаецца, штаут не туды трошки даны. Давайте-ка. Out. The ladies. Так. Ось так. Направілася? Трэба чакаць яшчэ 25 секунд. Ладно, пачакаем. Усё, цягнік гатовыя. Адпраўляемся ў Каломну. Выбару у нас няма. Там павінен быць мясцовы лекар. Добра. Адпраўляемся. Хутка ноч яшчэ. Што у нас з маралью? Усё яшчэ 2 траўмаваных, дарэчы. Траўмаваных, можа быць, варта... Вы проста здэпрэсаваныя. Так. Самыя траўмаваныя і здэпрэсаваныя у нас якраз такі ў тым вагоне, які палепшаны абставіны. Абавязкова да яго рэйд. А ён ужо збег стрыміць? Я проста не бачу. Зараз малого пазначым. Ну, зараз будзе. Я, у прынцыпе, мне там... О, дзякуй вялікі. Ужо зроблена. Я толькі паспеў сказаць. Добра, едзем. Пакрыху аднаўляюцца, то бок, ну, нармальныя умовы. Нашы умовы не такія дрэнныя, можна пакрыху нават лекаваць людзей, хаця б просто, тыпу, стан здароўя яны ў сябе прыходзяць. Вось. Так што траўмы мы павінны пераабароць. Хоць і не так хутка, як хацелася б. Прыязджаем у Каломну. Зараз буду скончваць, прям зараз жа. Праз, ну, у Каломні мы спыняемся, зараз можа быць вось да лекара. Жадай дапамагчы за кошт. Мясцовы доктар прапанаваў вам палекаваць вашых хворых і... ну, хворых, карацей. Аднак лекара... Але ён гатовы вытрачаць свой час толькі на сур'ёзныя траўмы. Абедзве фракцыі ў грамадзянскай вайне агрэсіўна рэкрутуюць лекараў для сябе. Так што тыя, хто засталіся, у іх хапае да халеры працы. Так. Толькі крайне пашкоджаных за 200 монет. Вельмі танна. Я лухту зрабіў, што патраціўся на лячыльныя камплекты, карацей. Это згубленыя, па сутнасці, грошы. Таму што, каб вы разумелі, на адзін я патраціў 2 альбо 3 камплекты. Кожны камплект каштаваў у вёсцы 250 монет. То бок 750 залатых я патраціў на лячэнне. Гэты лекар за 200 мне ўсіх палячыў. Далячыў нават. Вітаю, Юджин, вітаночки. Мы зараз скончваць будзем. Так. Кампазіцыя, можна перабудаваць пазіцыю гэтых самых вагонаў, але бессэнсоўна, таму што у нас ўсё аднолькавыя вагоны паўсюль. Гандляр. Метал, порах. Тут, дарэчы, танней наборы лячыльныя. Так-то. Я ў той вёсцы проста патраціўся, па сутнасці. Развелі мяне як лоха. Ладно, чат, глядзіце, гульня кайфовая. Я нават параю яе, таму што гэта прям вельмі падрабязна. Як я ўжо апісаў, гэта адначасова Frostpunk, Commandos, плюс яшчэ гэты самы, плюс Darkest Dungeon, усё ў адным з менеджментам свайго цягніка падрабязным, трэйтамі ў кожнага персонажа, і гэта ўсё вельмі глыбокая гульня. На здзіўленне вельмі глыбокая гульня, я думаю, яна папрасцей будзе. Ну, у сэнсе не складаная, а конкретно такая прям шмат механік. Цікава. На ALAB отправилася 1000. Добрых выходных, я вам таксама раю добрых выходных. Жадаю доброго вам адпачыць на выходных. Сам буду тое ж самае рабіць, адзінаю ў суботу там ёсць трохі спраў, але спецыяльна буду адпачываць. У панядзелак мы пабачымся на перакладзе Disco Elysium, таму што праблема ўсё яшчэ не вырашана, а тут альбо забіраць у свайго адпачынку, альбо забіраць у сна, як я ўжо казаў. Вось, таму я буду забіраць у стрымоў.
Таму што ніякіх іншых варыянтаў мне проста не застаецца. Вось я вельмі жадаю выпусціць версію, я хацеў яе яшчэ ў сераду адправіць, ну як такі крайні дэдлайн для сябе. Вось не прямо афіцыйны. Але ж ну не адбылося, таму што вось гэтая праблема так проста не выправілася, і больш за то я той момант не чакаў, што будзе праблема нейкая са шрыфтом такая складаная. Добренька. На гэтым я гляджу, хто ў нас стрыміць зараз, і перадаю вас далей. Так. The Ladies Cake зараз у Slay the Spire, і я больш нікога іншага не бачу. Ляцем до The Ladies Cake. Вам жадаю добрага дня, добрых выходных, добра адпачыць. Тут до канца працоўнага тыдня засталося ўсяго нічога. Калі вы ўжо адпачываеце, я вас з гэтым віншую. Ляцім.